У тебе кубачак з мозером. Угу. А, это ты будешь тягнуть паперки. Ага. А я думаю, что там за ошметки лежать? Почекай. Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І я так даўно гэтага не казала, што я ўжо забыла тэкст і ледзь не запнулася. Але сёння тут са мной глядзіць на мяне насупраць за 550 кіламетраў сярожа. І вы ўсе ведаеце, ну вы прачыталі назву выпуска апісання. Все ведаеце, што сёння вас чакаюць бамбленні, радасці, абурэнні, слёзы, можа быць, істэрыкі. І вось гэта вось усё, што звычайна бывае ў нашых выніковых выпусках года. Вось таксама ўсім добры дзень, усіх вельмі рады чуць такія Толькі мяне класныя ты наши чуеш вось тут. гэтыя выніковыя падкасты. Я рады, што ўсе мяне чуеце. А вы рады ці не? Ну гэта магчыма будуць уже ваши асабістыя справы. Я просто як мы ўжо колькі дзён гэта абмяркоўвалі, калі як збірацца, што і як, і вось выключна перад тым як ты ўключыла Zoom, у якім мы записываемся, да мяне дайшло, што гэта як бы юбілейны нашы вынікі года, 5-й У раз мы сэнсе, записываемся. пяты раз? О, Так, матко. так, 5-й раз. Я нават не задумвалася пра гэта. Чакай, я магу памыляцца, але мне здаецца, што гэта ўжо 5-й раз. Я магу гэта праверыць. Ну, Гэта паглядзі. будзе не хутка, але я магу проста адкрыць. І так, у мінулым годзе мы збіраліся, і гэта быў, дарэчы, самы папулярны выпуск года. Мне Spotify даслаў вынікі, і прынамсі на Spotify за 2025 год самы папулярны выпуск падкаста гэта нумар 139, які мы выклалі 31 студзеня. Дарэчы, тут мы трохі раней збіраемся, не дасягнулі да канца месяца. Гэта выпуск, які называўся «Немавітон ад днішча. Вынікі 24 года». Гэта быў такое. першы раз. Потым перад гэтым, дакладней першы, это быў перадапошні раз. Дагэтуль мы збіраліся, зараз скажу, мы збіраліся 6 студзеня 24 года. Выпуск называўся «У чэраве кіта», і тады, відаць, мы расказвалі пра караля. Прынамсі, вы з Настай расказвалі мы пра караля. Гэта быў наш першы выпуск, который мы записываліся ўжо аддалена. Дыстанцыйна, так. Далей мы... два выпускі мы запісаліся, ну, непасрэдна адно перад адным, калі сядзелі. Так, далей у нас быў выпуск «Коні і кансервы года» у 21 годзе. Мы падводзілі кніжныя вынікі з гасцямі. У нас тады ўдзельнічалі і госці. Тады гэта, можа, 4-й? Тады гэта 4-й, Сярожа, і вот уже не так святочна. Ну вось, затое я табе даў нагоду на тое, каб наступны раз падрыхтавацца. Каб наступны раз падрыхтавацца як чалавечына. Вось, я такі, як чалавечыца. Як чалавечына. Самка чалавека. Ну, чалавечына — это называй мяса. сябе як хочаш. Ну, дык вось, шаноўныя слухачы, тыя, хто слухае нас упершыню у гэтым фармаце. Ой, не зайздрошчу вам сёння. Не зайздрошчу. І тыя, хто ўжо нас як-то фоллоуюць даволі доўга, ён разумее, што ў нас стандартныя нашы класічныя 5 номінацый. Там ёсць і расчараванні, па которых мы будзем бамбіць, ёсць і даволі шчаслівыя номінацыі, дзе мы будзем ужо нахвальваць. Бо звычайна мы гэта робім рандомна, выцягваем, ну, я выцягваю, што каму дастанецца. У Сярожы ёсць чароўны кубачак, чароўны кубачак металічны з гэтымі рознымі запісачкамі, дзе проста там прапісана, якая номінацыя ў нас ёсць. Так, выцягваем мне карапузіка. Обана. Ой, тут алды прачнуліся. Хто зразумее, чаму выцягваць карапузіка, той хай піша адразу ў каментах, што гэта такое. І табе адразу расчараванне года, калі не верыш, магу табе вось такое раз чыка-чыка. Расчараванне года. Маё расчараванне году я нават змагу табе, Сярожа, паказаць. Гэта вось такая вось кніжачка, прыгожая кніжачка на польскай мове. Праўда, гэта кніжачка ад амерыканскай аўтаркі. Кніга называецца «Ідź за мной. Język sekciarskiego fanatyzmu». Напісала Аманда Мантел, калі перакласці «Ідзі за мной. Мова сектанцкага фанатызму». Я не придумала прыметнік ад слова секта.
потым успомніла. Гэта кніжка, ёсць такое цудоўнае польскае выдавецтва, адно з маіх любімых выдавецтваў, якое выдае літаратуру. Яны як бы ўжо і мастацкай літаратурай займаюцца, але у іх вось хіба ў Польшчы наймацнейшае падраздзяленне, якое займаецца нон-фікшаном. Нон-фікшаны і рэпартажы ад выдавецтва чарныя, гэта заўжды штосьці цудоўнае, у мяне дома шмат іх кніжак. І вось гэта кніжка з амерыканскай серыі, дзе яны расказваюць пра розныя цікавыя падзеі з амерыканскага жыцця і не толькі. І гэтую кніжку напісала дзяўчына, дарэчы, яна старэйшая за мяне на год, 92-го года. Я заплакала. Яна мовазнаўца. І чытаючы назву гэтай кнігі, я наогул яе пабачыла ў вітрыне кнігарні. У мяне калісьці тут у доме была кнігарня, калі я толькі пераехала, але яе нядаўна закрылі. І цяпер там няма кнігарні, там ёсць пакуль вялікае пустое памяшканне, якое яшчэ ніяк не выкарыстоўваецца. І вось я ўбачыла ў вітрыне гэтай кнігарні гэтую кніжку. Мне вельмі спадабалася, таму што я крыху цікаўлюся, акрамя тэмы true crime, яшчэ і тэмай сектаў. І мне стала цікава паглядзець на секты з пункту гледжання мовазнаўства. То бок кніжка абяцала мне па назве, што гэта будзе пра мову сектаў. Тут у анатацыі расказваецца пра тое, як вось гэтыя ўсе харызматычныя лідары сектаў выкарыстоўваюць мову для таго, каб, па-першае, прывабіць людзей, якімі, магчыма, псіхалагічнымі тэхнікамі, але ў тым ліку гэта ж все дасягаецца праз мову. Якім чынам яны гэта робяць, каб завабіць людзей, таксама як яны утрымліваюць людзей унутры секты, якім спосабам, якімі размовамі, і таксама як людзі, якія знаходзяцца ўнутры нейкай секты ці нейкага культа, якім чынам праз мову яны сябе вылучаюць. Таму што мы ж разумеем, што чалавек, які належыць да пэўнай, не абавязкова вось так радыкальна да нейкай секты ці культа, а проста да нейкай субкультуры. Вось мы, умоўна, людзі з літаратурнай сферы, мы можам карыстацца нейкай літаратурнай тэрміналогіяй, якая адрознівае нас ад іншых людзей. У мяне недавно быў выпадак, у мяне ёсць сябар, які паводле адукацыі хімік, і ён займаецца хіміяй прафесіянальна, ён навуковец. І ён падчас размовы, проста звычайнай размовы, выкарыстаў слова гамагенны. І я гляджу на яго, і такая: Женя, ты не мог трошкі прасцей гэта сказаць? Ён такі, типа, а што? І побач сядзіць ягоная жонка, якая таксама хімік. То бок яны, для іх гэта такое натуральнае слово, а я кажу, можна было сказаць аднародны? І ён такі: так, праўда, аднародны. І вось, то бок гэта іхняя лексіка, якая настолькі ў іхнім жыцці, што яны нават не заўважаюць, што яны гавораць штосьці, што можа быць іншым людзям незразумелае. Па-англійску, здаецца, аднародны ён і будзе homogen или штосьці такое, не? Так, але хутчэй вось гэтае слово я б выкарыстала, калі б пісала дысертацыю па літаратуразнаўстве, калі б мне трэба было ў тэксце, напрыклад, ужыць, я б хутчэй ужыла гэты больш складаны варыянт. Але ў паўсядзённым жыцці быццам бы мы не часта выкарыстоўваем такія рэчы. І вось мне хацелася, мне кніжка абяцала назвай, анатацыяй, тое, што гэта будзе вось акурат тэкст пра тое, як мова можа ўплываць на людзей, ажно вось да такога, што чалавека можна проста нейкімі словамі завесці ў секту, як трэба карыстацца гэтымі словамі. І чаму я расчараваная? Я, калі пачынала чытаць кніжку, адзначыла на Goodreads, што я яе чытаю, быў не вельмі высокі рэйтынг. Я падумала, магчыма, складаная тэма, мовазнаўства, вось гэта вось усё, не ўсім будзе цікава. Але прачытаўшы кнігу, я пайшла ў каменты і зразумела, што ўсе людзі такога ж меркавання, як і я, мы чакалі кніжку пра мову сектаў, а атрымалі 100-500 раз пераказ гісторый, як людзі скончылі жыццё самагубствам у секце Heaven's Gate. Ці там, карацей, проста гэта была гісторыя пра секты. Прычым яна расказвае не толькі пра секты, вось канкрэтныя секты ці культы, якія вось так вызначаны, але таксама пра штукі, якія маскіруюцца, нават не маскіруюцца, а з боку могуць падацца сектамі. Я, пабачыўшы ў гэтай кнізе, яшчэ да таго, як я пачала яе чытаць, пабачыла, што ў яе тут напісана ў апісанні самой аўтаркі, што яна вядучая і стваральніца падкасту пра секты, які называецца Sounds Like a Cult. Я вырашыла ўключыць гэты падкаст. У выніку я яшчэ да таго, як прачытала кніжку, паслухала некалькі выпускаў, і там дзве дзяўчыны ў гэтым падкасце расказваюць пра рэчы з паўсядзённага нашага жыцця, якія могуць быць патэнцыйна культамі, сектамі. Яны разбіраюць нейкія
з'явы культуры, напрыклад, вельмі модная у Амерыцы, зараз я скажу, як это называется, я забыла, Soul Cycle, здаецца, Soul Cycle ці штосьці такое, карацей, гэта спартыўнае кам'юніці людзей, якія купляюць спецыяльны ровар, велатрэнажор дома, займаюцца на гэтым велатрэнажоры дома, і у іх ёсць цэлая кам'юніці. Умоўна, йогу таксама можна ў сучасным свеце назваць чымсьці кшталту, там, не ведаю, секты культа. І вось яны разглядаюць вось гэтыя нейкія там культурныя феномены нашага часу і разбіраюць, гэта падобна да культу, ці гэта не падобна да культу, ці гэта наогул не культ. І вось падкаст быў прикольны. Але там яны сапраўды гаварылі канкрэтна пра гэтыя секты і культы. А кніжку я ўсё ж такі чакала мовазнаўчай, а яна ніфіга не мовазнаўчая. Яна можа быць там, ведаеш, 3 старонкі з колькі іх тут, 310, прысвечаныя менавіта мове, але ўсё астатняе гэта проста пераказ умоўна Вікіпедыі пра канкрэтныя секты, пра канкрэтны культ, ці пра штосьці, што ёй падаецца выглядае таксама як культ. Карацей, проста маё расчараванне, я зразумела нізкую адзнаку, і мне вельмі сумна, таму што я ўсё яшчэ вельмі хачу даведацца пра мову сектаў. Можа быць, трэба пагугліць нейкія іншыя кніжкі на гэтую тэму. Не, разумею, сумна табе з іншай прычыны. Я ведаю, што ты хочаш зарганізаваць секту гадоў праз так. 5, і зараз проста вывучаеш там усе Матэрыял, паспяховыя сторыс, а таксама памылачкі усіх сваіх этих, тых, хто быў да цябе. Вось, і каб ужо пазбегнуць іхных асноўных вось гэтых праколаў. Я ўжо вось колькі гадоў записываю падкаст, збіраю адэптаў, так сказаць, карыстаючыся мовай. И такая, все, вы все мне павінны пакланяцца, давайте, нясіце сюды ўсё, што Серожа, ў вас. Ёсць жа вось спіс прыкметаў, я просто вельмі шмат падкастаў пра секты паслухала і пачытала, і ўсяго і паглядзела, і адна з асноўных, як это сказаць, адзін з асноўных паказчыкаў таго, што вось гэта секта, гэта наяўнасць яркага харызматычнага лідара. Ну, так, дарэчы, апошнім часам... Не хачу ні на часам... што намякаць, але... Апошнім часам вось тэма сектаў вельмі, сект, здаецца правильно, вельмі неяк так кідаецца ў вочы, магчыма, там... як бы кагосьці там зацікавіла і пашло-паехала такім чынам. Але, ну, неяк даволі часта розныя там і рылсы, і сторысы, ўсё што заўгодна, таксама, вядома, падкасты і YouTube-ролікі падкідаюць. Тая ж самая твоя любимая Джоан Роулінг, которая под псевдонімам Гелбрейт, Роберт Гелбрейт піша, там же ж адна перадапошняя, здаецца, частка пра тое, як... Яшчэ не дайшла, як дзяўчыну вось гэтую Робін, Ink Black, альбо Running Grave гэта называецца. The Running Grave. Ёсць і Running Grave, так. Вось гэта пра секту. Як там, ну, ім трэба было расследаваць чарговую справу, і каб яе расследаваць, Робін трэба было увайсці ў секту. І яна ўжо ведаючы пра тое, што гэта секта, прайшоўшы там, я не ведаю, нейкі курс антысектанцкі, вось, яна уваходзіць у гэтую секту, і ўсё адно чыста псіхалагічна яна робіцца ад гэтай секты залежная. Падрабязнасці я не ведаю, я ніводнай кніжкі з гэтага цыклу не чытаў, але... Ты шмат ведаеш для чалавека, які не чытаў. Я чытала першыя 4, вось, здаецца, якраз такі Running Grave, па-мойму, у мяне наступнае, бо яны там з кожнай кнігай становяцца ўсё больш і больш. Таўсцейшая і таўсцейшая, так. І гэта цяжкавата, але, ну, чытаюцца яны даволі лёгка. Але людзі вельмі хваляць, асабліва вось гэтыя апошнія часткі, бо распісалася ў гэтым стылі з гэтымі героямі Джоан Роулінг, і кажуць, гадната атрымоўваецца. Ну, класна, таму трэба абавязкова пачытаць, бо я збольшага пра секты чытаю штосьці дакументальнае. Таксама вельмі часта сустракаецца. Ну, Чарлі Мэнсон, дарэчы, это смешны факт пра мужчыну, які звычайна грае Чарлі Мэнсона, які граў яго ў некалькіх фільмах, то бок настолькі каларытны мужчына, які рэальна падобны да сапраўднага Чарльза Мэнсона, што ён граў яго нават у некалькіх фільмах. Гэта забаўна. Здаецца, у «Аднажды в Голливуде», который тарантінаўскі фільм, ён там быў Мэнсонам, і яшчэ дзесьці. Здаецца, ці можа быць у «Майнхантер», но я дакладна памятаю, што вось некалькі фільмаў, серыялаў, дзе ён гэтую ролю граў. Ну, як бы Мэнсон гэта такое, сярод сектаў, гэта самая папса, скажем так. Ён нават маньякам асаблівым не лічыцца, бо ён асабіста нікога не забіваў. Але тэма сектаў можа быць цікавая з таго пункту гледжання, што гэта штосьці як эзотэрыка, гэта тое, чым людзі пачынаюць цікавіцца ў цяжкія часы. Ну, не сектамі, а людзей прасцей завесці ў нейкую секту, калі яны і так
нейкія ўразлівыя, знаходзяцца ў нейкім цяжкім становішчы, і, вядома, лёгка прыйсці да іх і сказаць, што вось, ты уступай да нас у секту, і мы дапаможам табе выратавацца ад усяго. Гэта, мабыць, і з рэлігіяй так же. Ну так, нехто мне рассказывал, что вось люди, которые идут по улице и которые часам спыняются перед тобой с пытанием, да вы ці не хочете вы поговорить про Боженьку, что гэтыя люди, яны знарок выглядаюць тых ось сустрэчных людей, которые больш дэпрэсіўна, магчыма, вось выглядаюць больш такія занураныя ў свае праблемы. Да цябе часта падыходзяць на вуліцы, да? Да мяне пару разоў падыходзілі ў Наваполацку, і апошні раз мяне спынілі і сказалі, типа, не пра Бога, яны, чакай, як там сфармулявалі пытанне, ці можна з вамі пагаварыць пра такую мудрую кнігу, як Біблія. Гэта хутчэй за ўсё былі сведкі Єговы. Не ведаю, крацей, я не пытаў іх, але ведаеш, вось тады, ну, неяк сабраўся адразу. А ты, Сярожа, пра кніжкі любіш пагаварыць. Ведаеце, кажу, я чытаў Біблію, я чытаў, і першае, што мне прыйшло ў галаву, я чытаў таксама Гаррі Поттера. Гаррі Поттер мне спадабаўся болей. І яны такія, всё, понятно. До свидания. І пайшлі такія. Гэта сведкі Єговы, таму што ў іх жа ёсць вось гэтае, што яны павінны размаўляць з людзьмі, павінны прымальваць. Адкуль у мяне вось гэта вось прыляцела, вось проста незнаёмым людзям вось такое штосьці сказаць. Ну, потым я нядоўга пераймаўся на гэты конт і пайшоў сабе далей, і гісторыя вось гэта засталася, конечно. Да мяне тут у Варшаве ў кнігаўку прыходзіць часам. Ну, ўжо не, здаецца, Янушкевіч іх неяк адшыў аднойчы жорстка, але да мяне прыходзілі жанчынкі такія, і гэта было забаўна, як яны паказваюць нейкія цытаткі, адкрываюць мне нейкія сайты, пакінулі сваю нейкую не візітку, а нейкі буклетик. Ну, яны не ведаюць проста з кім сутыкнуліся. Я шарю ў гэтай тэме. Ну, сама, я ж кажу, хочаш сабе эту секту зорганізаваць. Так што вось такое маё расчараванне. Ну, нейкае такое міленькае расчараванне. Ну, міленькае, проста ведаеш, насамрэч гэты год атрымаўся такім даволі, я б не сказала, што ў мяне было шмат нейкіх супердрэнных кніжак, ад якіх я бамбіла, ці яшчэ штосьці. Такія былі, то бок у наступнай намінацыі там адной з пра каня года мне будзе што сказаць, але як быццам бы расчараванняў як такіх не было, таму гэта вось самае проста свежае, я яе чытала літаральна нядаўна, і гэта самае-самае свежае расчараванне, якое, ну, праўда, было расчараваннем. Я хацела, ну, такое часта бывала ў мяне раней, калі я чытала нон-фікшн па-руску, калі ты бачыш загаловак кніжкі, табе здаецца, ого, там будзе штосьці цікавае на гэтую тэму, ты яе чытаеш, а потым разумееш, што ў арыгінале яна называлася зусім інакш, і там закраналіся іншыя тэмы. А тут для клікбейту ўзялі нейкую такую гучную назву, а ў тэксце пра гэта нічога і няма. Вось гэта расчараванне такое класічнае, і вось штосьці з разраду ў гэтых расчараванняў. Ну, гэта класічнае таксама расчараванне, як ведаеш, у нас нашы навукоўцы з усходняй часткі Еўропы, назовем гэта так, як яны пішуць свае манаграфіі, так, назва там манаграфіі будзе называцца так, а насамрэч там усё будзе крыху іначай, і вось сваю вось тэму заяўленую ў назве дысертацыі, манаграфіі, яны раскрываць будуць, як ты сказала, на 3 старонках, а ўсе астатнія там 250 сторонок. Гэта будзе, ну, просто нейкая такая агульная тэма, про которую там так, вода разліваць вось гэта ўсё. Просто каб заняць аб'ём кніжкі, набіць вось гэта. Ну, нейкае такое, вось я ж кажу, я вось успамінаю адразу вось гэтую кніжку, напісаў спадар Нінадавец, легенды старых млыноў, штосьці такое. У Беларусі выходзіла ў беларускай навуцы, здаецца, гэта я яе чытаў, калі рыхтаваў пераклад Крабата, і гэта была самая паршывая кніжка ever, проста, калі там пра млыны абсалютна нічого не сказана, а калі і сказана, то прям я не ведаю, у нейкіх зносках і ўсё, таму абы што. Ну, я ведаю, чаму гэта можа расчараваць, знаёмая сітуёвіна. Ну што, пераходзім да цяпер Сярожанькі. Да маёй чаргі цягнуць карапузіка. Цягне карапузіка. Расчараванне. Ты таксама будзеш расказваць пра расчараванне. Ну, давай. Буду расказваць пра расчараванне. Што цябе расчараваў летась, акрамя мяне? Як і ў мінулыя гады. Калі я расказваў пра сваё расчараванне, я
Я рабіў вельмі доўгі дысклеймер, так і тут я так думаю, што мне давядзецца рабіць нейкі дысклеймер. Я за тое, каб кніжкі замежныя перакладаліся на беларускую мову. Я за тое, каб людзі вельмі добра ставіліся да сваёй працы, да працы іншых людзей. Я за тое, што калі нешта там не задавальняе, каб у нас вёўся які-небудзь адкрыты, даволі ветлівы дыялог, вось, каб гэта не скатывалася ў абы што. Вось. Але для мяне, карацей, тут можна казаць вельмі доўга, запрагаць у розныя сані, у розныя калёсы розных канёў, але галоўнае расчараванне 25-го года для мяне стаў беларускі пераклад трылогіі Джона Рональда Толкіна «Валадар пярсцёнкаў». Зараз такі гук разнёсся па аўдыторыі. Некалі спадар выдавец Янушкевіч мне казаў, калі кніжка, калі пераклад добры, то пра гэта казаць трэба. Калі пераклад і сама кніжка не вельмі добрая, пра гэта казаць таксама трэба. І хутчэй за ўсё у першую чаргу трэба казаць пра тое, што калі табе што-небудзь не падабаецца. Паўтаруся, людзі, калі вам гэта зайшло... пераклады. Это пра ўсё навокал. У нас вельмі мала, не лаянкі, крытыкі. У нас больш выказваюцца або добра, або ніяк. Вось. Але тут маўчаць... я проста вельмі доўга думаў, вельмі доўга праглядаў свой спіс прачытанага, тое, што ў мяне накапілася за 25 год, і бадай, што з расчараванняў я магу менавіта назваць беларускі пераклад. Не мне табе казаць, як мяне бамбіла, калі я чытаў гэты тэкст, я там за табе і скідываў і розныя і прыклады, і ўсё такое. З чаго пачаць тут? Мне сказаць, мне не спадабалася, як гучыць беларускі тэкст. Прычым, ведаеш, ва ўсіх, і сам выдавец, і таксама першыя водгукі, которые пайшлі на гэты тэкст, усе там у адну трубу дудзелі, які клёвы тэкст, як ён здораўскі гучыць. І я такі, ведаеш, паціраючы ручкі, сяджу, думаю, зараз да мяне гэтая кніжка прыйдзе, зараз я пачну чытаць. І я узяўся чытаць, і я, як заўсёды, чытаю беларускія пераклады, альбо вельмі добрыя беларускія творы, я заўсёды іх чытаю з алоўкам, каб проста сабе пазначыць. Калі дзесьці якое-небудзь слоўца прыгожа ўпілілі, нейкі там звароцік, там перакруцілі што-небудзь такое, і калі гэта гучыць надта прыгожа, не тое, каб, ведаеш, каб скрасці там у свае пераклады, колькі вось так, падвучыцца вось гэтай вось натхніцца, падвучыцца вось гэтай вось методыцы, каму чаму методыцы, што са словамі працаваць таксама магчыма. Але канкрэтна ў гэтым перакладзе, што мяне збянтэжыла і што мяне расчаравала, менавіта праца са словамі. Бо заўсёды, калі асабліва цяперака, ведаеш, набраўшы ўжо пэўнага досведу і свайго перакладчыцкага, і таксама вось такога планамернага, аднароднага, гемагеннага чытання на беларускай мове, вядома, там сустракаюцца такія вось дзівы дзіўныя, даволі рэдка, радзей трэба прызнаць. Там, на кніжку, калі максімум можа там адбыцца там якіх-небудзь 10 вось такіх вось дзіўнасцей. Напрыклад, і калі браць канкрэтна такие пераклады, узять Павла Костюкевича, который перакладае там з англійскай мовы, з іўрыту і з рускай мовы нядойчы, он пераклаў майстра і Маргарыту. Там вось гэтыя дзіўныя дзіўноты, которые сустракаюцца, ты неяк лагічна можаш іх абгрунтаваць сам падчас чытання ў тэксце. Чаму вось гэта гучыць менавіта так? Чаму выбрана менавіта вось гэтая форма, а не якая-небудзь іншая? Альбо калі ты гэта сам патлумачыць вось цяперака і зараз вось прам на гэтай старонцы не можаш, то ты можаш там залезці ў слоўнікі, палазіць, пагартаць, пачытаць і такі, і вось гэту вось лагічны ланцужок вывесці і зразумець, чаму вось перакладчык выбраў менавіта вось гэтую вось стратэгію перадачы вось гэтай штукі. Тут я кажу канкрэтна аб словах, которые вось мяне спатыкаюць у тэксце, так? І у Костюкевіча, працягваючы гэту думку, мне вельмі падабаецца, як ён гэта робіць.
прынамсі матывавана, абгрунтавана, ўсё вельмі здорава. Таму што ён перакладае вельмі шмат такой гумарыстычнай літаратуры, назовем так. І тут, канешне, шмат чаго абгрунтоўваецца гумарыстычным эфектам. Тое, што вось табе у чытача трэба, каб там усмешку выклікаць. Так? Вяртаючыся да валадара пярсцёнкаў. Я, па-першае, вось гэтых камняў, пра якія я спатыкаўся, там было просто... Музей валуноў. Гэта ты сказала, я гэта не гавару. Вось, амаль што на кожнай старонцы. І я вось, так, зразумела, табе хочацца гэты тэкст састарыць, каб ён гучаў, я не ведаю, як які-небудзь там, ведаеш, як ты помнік літаратуры, который там нам дастаўся з давён даўна, з там сівых стагоддзяў ад прадзедаў спакон вякоў. Ладно, першыя старонкі, окей, я гэта прымаю, чытаем далей. Але потым, калі ты сядзіш і думаеш, а чаму ты выбраў вось тут менавіта гэтую форму? Чаму вось менавіта так? Чаму ты, каб састарыць гэты тэкст, пытанне, ці трэба яго старыць, гэта іншае пытанне, я не буду ў гэта ўдавацца. Гэта проста маё дапушчэнне, чаму гэта рабілася. Чаму ты выбіраеш менавіта гэтую форму? Чаму ты, там, груба кажучы, выбіраеш нейкае там з этымалагічнага слоўніка слова, которое там выкарыстоўвалася 100-500 мільёнаў гадоў таму, а не проста там, ведаеш, як-небудзь там пагуляцца з інверсіяй слоў, каб там, гэта можна выкруціць больш элегантна. І ведаеш, калі ты начытваеш, ты ж узяць кнігі Якуба Вольгі Токарчук, которую пераклала Марына Шода, там таксама яна апісвае якое 17-е, здаецца, стагоддзя, і гэта таксама вельмі старая мова, яна знарок зроблена такой старой. І тое, што робіць Марына, ты там не сустрэнеш старых слоў, а калі ты іх і сустрэнеш, то іх будзе вельмі мала, і яны будуць табе зразумелыя вось адразу пра свой кантэкст, пра сваё месца, якія у сказе займаюць. І плюс яна вельмі класна вось працуе з сінтаксісам з беларускім. Ты ўсё разумееш у гэтым сказе, але ён у цябе сволач, ён гучыць у цябе як нешта старое, як нешта вось вырванае з якога-небудзь калі не летапісу, то з нейкай вось, я не ведаю, авантурнага рамана якога-небудзь там сівога стагоддзя. І гэта вельмі класна. І вось гэта вось першая праблема, которая вось у мяне з Толкінам, которая вось мяне занепакоіла. І потым я пачаў проста заўважаць, што некаторыя словы, я тут кажу вось выключна пра словы, вось я ўжо некалькі разоў сказаў словы, бо хтосьці можа сказаць, вось чаму ты дакалёбваешся да слова, бо неяк так, ведаеш, дух твору захаваны і ўсё такое. Але калі гэтых слоў вельмі шмат, па адным, па два словы на старонку, то тут, ведаеш, ты спатыкаешся раз, спатыкаешся два, і ты пастаянна не паспяваеш уставаць, як ты зноў падаеш, зноў табе трэба лезці ў слоўнік. Потым я пачынаю заўважаць, што вось гэтыя словы, ладна, у цябе яны там выкарыстаныя старыя, але яны ў цябе выкарыстаны не матывавана. Я з нейкай там старонкі з 200-й я пачаў проста абуран думаць, ты няўжо там Толкін так усё па-старому напісаў, што ёмаю там цяжка чытаць. І я адкрываю, вядома, арыгінал і пачынаю чытаць. На гэтым месцы ужываецца такое сабе стандартныя словы, як на маё валоданне англійскай мовай. Я пачынаю чытаць увесь абзац, я пачынаю чытаць усю старонку. І мне там з маім валоданнем, паўтарусь, там не самым яскравым англійскай мовы, я чытаю гэты тэкст нармальна. То бок там не было нейкіх слоў звыш твайго лексікону і валодання англійскай мовай. Менавіта ў гэтых месцах там не было такога. У мяне гэтай кніжкі зараз вось пад рукой няма, але яно гэта ёсць. Людзі, калі вы чытаеце гэту кніжку, калі спатыкаецеся, просто для мяне гэта стала такім, ведаеш, лінгвістычным выклікам, лінгвістычным практыкаваннем, што вось гэтая кніжка для мяне вельмі вялікая нагода пагартаць вельмі шмат слоўнікаў. Там ты знойдзеш, ведаеш, з сінанімічнага раду вельмі шмат усякіх слоў падобраны там пад слова гарызонт, там і ёсць і кругагляд,
которое вось я не ведаю, як ты выкарыстоўваеш слова кругагляд альбо там Ну, не ў віда значэнні гарызонт. відавок ці штосьці, ну нешта такое вось, ну пазём таксама вось гэта як гарызонт. Ну калі ты складаеш вось часткі слова, ты можаш зразумець, але менавіта ў самім тэксце для цябе гэта ну неяк цяжкавата, і ты раскрываеш слоўнік клышкі сінонімаў і блізказначных слоў, і ты так ага, шукаеш слова гэта гарызонт, ага, і знаходзіш ага, сапраўды ёсць там вось гэтае слово пазём, але яно гэтае слово стаіць на апошнім месцы і з пазнакай там нейкай там я не веду устарэлай альбо абласной альбо яшчэ што-небудзь такое. Ты открываешь арыгінал, а там якая-нибудь там звычайны Horizon альбо что-нибудь такое. Калі у нас есть слово моё любимое далягляд, ну которое можно там небакрай, гарызонт той же самы, гэта цалкам нарматыўнае слово. Наколькі то слово гарызонт можна выкарыстоўваць у валадары пярсцёнку, ну гэта ўсё на сумленні перакладчыка застаецца. Але ну слово там пазём і ўсе астатнія вось гэтыя састаўныя, ну тут нейкі такі камон, ребята, як бы у мяне пытанні. Вось я і гэтымі пытаннямі задаюся дагэтуль. Потым, ну каб не быць галаслоўным, яшчэ там пару прыкладаў з такіх, которые мяне просто вось ускрай здзівілі, я не зразумеў, навошта гэта было рабіць. Напрыклад, той дзеяслоў сігаць альбо сігаць, так? Вось, там, грубо кажучы, ён сігае па вуліцы, ён сігае па полю. Ну, ён засігаў па вуліцы, ён засігаў па полю. Засігаў. Ну, як бы для мяне гэта пад уплывам якіх-небудзь эмоцый, там гарцаваць, такое, ведаеш, ускокваць, го-го-го. О, возьміце, чытачы, паглядзіце на Ютубе, забіце, як ну відосы, як ось коровы, которые зімуюць усю зіму у хляву, і як іх ну вясной у траўні месяцы, як іх першы раз выпускаюць пасвіцца на поле. Просто паглядзіце там, не ведаю, на розных мовах, калі вы можете загугліць, заютубіць гэта ўсё, і просто паглядзіце, вось гэта акурат тое, што называецца сігаць, так? Тое, што яны засігалі па полі. А тут просто ну чалавек сеў, альбо чалавек, альбо хобіт, альбо якое-небудзь іншае там якая-небудзь іншая магічная істота селі там на коня, на звычайнага коня і засігалі. Просто ну як бы і ты глядзіш, што гэта значэнне просто, што яны паскакалі кудысьці. Просто банальна паскакалі як каўбой, гэ-гэ-гэй, там насустрач далягляду, так, пазёму назовем, калі гэта тебе так падабаецца. І ну і адразу карцінка вымалёўваецца, што конь ніхера не згодны на тое, каб на ім зараз сядзелі. І ён пачынае вось так во просто падскокваць, каб я не ведаю навошта, каб скінуць свайго седака альбо каб яшчэ што-небудзь там дамагчыся сваёй іншай мэты. І вось гэтае гулянне з сэнсамі, наданне іншым дзеясловам якога-небудзь больш агульнага сэнсу альбо такога нейкага іншага, ну гэта мяне просто ведаеш, для чалавека, который працуе з мовай, который працуе з тэкстамі з беларускім, гэта мяне неяк так насцярожвае, бо ведаеш, я працаваў з некаторымі карэктарамі, которые мне вось казалі, чувак, вось гэта тут, вось гэта не азначае, таму калі ласка, давай вось так не будзем вось гэта прыдумваць. Таксама хочется вось адразу што ўспамінаецца гэта слово, папаска. Калі ну папаска гэта калі ты едзеш на кані, вядома, і табе трэба зрабіць перапынак, каб паесці самому і, па-першае, каб пакарміць свайго каня. Ну, неважна, як ты яго будзеш карміць, альбо ён там папасвіцца сам, таму разумеем, адкуль слова такое папаска узялося, папаска, так? Альбо там, я не ведаю, там у цябе нейкі наўючанае сена недзе там на крупе каня валялася, просто пакарміць каня. Вось асноўная мэта вось гэтага перапынку гэта даць есці альбо папіць каню. І калі ў яго вось ну 9 галоўных герояў ідуць па пячоры моры, па штольнях моры, і яны спыняюцца на папаску, ну рабяты, ну як бы яны ідэнтыфікуюць сябе як коні. Ну яны наўрад, але ёсць хтосьці больш, который стаіць зверху і гэта ўсё апісвае і который ўсё ж таки іх ну ідэнтыфікуе. Як бы альбо ў іх там ёсць адзін з герояў, гэта які-небудзь закамуфляваны, замаскіраваны конь, і ў іх
сапраўды Так. была матывацыя спыніцца на папаску. Але што мяне парвала, просто парвала, гэта эльфы, которые сабраліся на вячоркі. У мяне у мяне такія цвыркуны ў галаве зайгралі, калі я прачытаў вось гэтае месца ў гэтай кніжкі, у гэтай кніжцы. Гэта куды гэта? Вось усё слова вячоркі, усё з тым, якую гэта мае значэнне для беларускай традыцыйнай культуры, так? І калі ў арыгінале гэта ідзе merrymaking, я вось знарок таксама лез, поўзаў, глядзеў, што гэта такое. І перадаваць вось гэта merrymaking як вячоркі з вось гэтымі ўсімі, которые належаць усімі вось гэтымі традыцыямі, абрадамі. Прабачце, калі ў нас там была перадача, вельмі доўга ішла, запрашаем на вячоркі. Я не ведаю, у тваім дзяцінстве ты памятаеш, была ці не была? Не Гэта адна памятаю. з маіх любімых перадач. Адна з любімых перадач маёй мамы была вось там у пачатку 90-х гадоў. І там, калі вы таксама можаце гэта заютубіць і паглядзець, выбераце там які-небудзь выпуск якіх-небудзь там пачатку 90-х, канца 80-х гадоў, там бачна па якасці відэа, што гэта будзе несучаснае нешта. І паглядзіце. І вось гэта вось тыя вось вячоркі. І вось гэта тое, з чым мы жывём, беларусы, так? І калі ты эльфы ў цябе збіраюцца на вячоркі за гармонікам у народных строях, там я не Не ведаю, ідэнтыфікуюць сябе як беларусы. Не, знайдзі ты што-небудзь іншае, калі ласка, Ігор, тут упала гэта імя так з маіх вуснаў, прабачся. Але вось гэта тое, што мяне вельмі расчаравала ў гэтых кніжках. І я да канца не магу зразумець, навошта была выбрана менавіта вось гэтая стратэгія перакладчыцкая. Навошта пазнаёміць чытача з новымі словамі? Класна, але Чытачы не асабліва задаволеныя. Я не ведаю, наколькі задаволены іншыя чытачы. Я бачыў некалькі, ведаеш, такіх крытычных заўваг, адна складовых у Facebook альбо там у іншых, которые неяк так непрыгожа затыкаліся, которые затыкалі вельмі непрыгожа, як мне падаецца. Таму тут уже уступаю я, магчыма, у гульню гэту з такім, ведаеш, разносным водгукам на гэта ўсё. Але я ж паўтаруся, пакуль што гэта вядзецца выключна пра словы. І тое, што гэта было зроблена, мне просто, мякка сказаць, расчаравала. Адзінае, што у мяне думка, которая мяне не расчароўвае, гэта тое, што, ведаеш, у нас цяперака ёсць у беларускай перакладной літаратуры два варыянты валадара пярсцёнкаў. Уладар пярсцёнкаў, валадар пярсцёнкаў. І я разумею, што гэта не апошняе. У нас два не застанецца. Будзе які-небудзь трэці. Наколькі ён будзе ўдалы, гэта тады ўжо будзе пытанне, гэтым пытаннем мы будзем задавацца тады, калі ўжо будзем мець на руках вось гэты трэці пераклад. Але тое, што я ўбачыў, тое, што выдала выдавецтва Янушкевіч, у мяне гэта выклікае вельмі шмат пытанняў. І таму расчараванне года я назову менавіта трылогію «Валадар пярсцёнкаў». Наконт чытачоў магу сказаць, што гэта адна з тых кніг, адносна якой вельмі часта выказваюцца чытачы, звычайныя наведвальнікі, якія прыходзяць да нас у кнігарню. І вось тое, што я чытала ў інтэрнэце, там нейкія водгукі людзей, вось гэтыя аднарадковыя, якія пісалі, што ім было цяжка прадзірацца праз тэкст менавіта праз лексіку. Праз тое, што яны сустракалі словы незнаёмыя, і некаторыя словы яны нават не маглі знайсці ў слоўніках. Так, там все ж такі многія з гэтых слоў ты можаш знайсці, але ты бачыш, што гэта гістарычны слоўнік беларускай мовы ці яшчэ і што-небудзь такое неверагодна дападобнае. Якія-небудзь рэгіянальныя слоўнікі, так. Адтуль такія старыя, Станкевіча, Байкова-Некрашевіча, вось гэтыя слоўнікі. Вось таксама адтуль вельмі шмат. Дапатопнае. Гэта не самае дапатопнае, і хай так будзе, але Але былі людзі, якія казалі менавіта пра словы, якіх наогул проста яны не сустракалі нідзе ў слоўніках, і яны не заўжды маглі зразумець, не ўсе такія настойлівыя, як Сярожа, каб зазіраць у арыгінал, людзі проста чыталі далей без разумення таго, што ж гэтае слова значыць, бо не заўжды сапраўды значэнне слова выводзілася з кантэксту. Мяне насцярожыла думка пра тое, чаму я гэты тэкст па-руску чытаю нармальна. Я у
11 класе я чытаў валодара пярсцёнкаў, не памятаю перакладзе каго, і я не поўзаў па слоўніку. Я чытаў гэты тэкст у якім у 2010, здаецца, годзе па-нямецку. Я таксама не зазіраў у слоўнікі. Гэта мова, которую я Недапрацоўка ведаю рускіх і лепей, нямецкіх перакладчыкаў. и которую я ведаю лепей за англійскую, горай за рускую, горай за беларускую, але я таксама там не зазіраю пераклады, таму што мне там кожнае слово зразумелае. А тут як быццам бы я не ведаю, гэта не тая мова, на которой там збольшага гавораць там мае продкі і моя мама і моя бабуля гаварыла. І тут мова, з якой я працую, і тут для мяне просто белы шквал нападае на мяне. Гэта і магчыма, ведаеш, там я цалкам магу зразумець, чаму чытачы такія нясмелыя ў сваіх вось гэтых выказваннях наконт таго, што ім гэтая кніжка цяжка чытаецца, таму што ў іх няма вось гэтага досведу, і яны такі думаюць, Можа, я просто можа, я дурнаваты. просто лох, так? Таму ладно, хай будзе так. Але навошта гэта рабіць, навошта чытача рабіць лахом? Вось гэтага я не разумею. У мяне, канешне, ведаеш, я таксама пакутую тым, як перакладчык, што мне хочацца там уляпіць якое-небудзь там, ведаеш, завярнуць якое-небудзь слоўца выключна дыялектнае, которое мне падабаецца, але я гэта раблю, але не ў такой масе. І там, ведаеш, каб з кантэксту, каб там з сітуацыі, которая апісаная ў кніжцы, каб там пагучанне слова, каб гэта было цалкам зразумела і цалкам прымалася чытачом, нават калі гэтага слова няма ў тым самым у інтэрнэце, калі ты нават яго не знаходзіш, калі не гугліцца ўвогуле. Але калі я чуў гэтае слово вось у жывой гаворцы, там у сваёй мясцовасці і ўсё такое, чаму это, которое гучыць цалкам вось выключна вельмі смачна па-беларуску, і калі яно зразумела, чаму б не ўжыць. Але я ж кажу, паўтаруся, у пэўнай, у дазіроўцы, у панятнай вось гэтай вось прымальнай меры. Таму я тут адбамбіў, я не ведаю, будуць расчытваць ребята, которые слухаюць нас, гэта маім расчараваннем, альбо абзавуць гэта ўсё ж таки бесячкай, тое, што мяне выбесіла. Не, хутчэй гэта расчараванне, паўтаруся, гэта расчараванне ў тым, што мы не спынімся на перакладах Толкіна. Што ў нас вось як у рускіх вось некалькі перакладаў, так, і што ў нас таксама будзе які-небудзь трэці пераклад, і дай Божа, каб ён быў нармальны, талковы, вывераны, зразумелы, вось, і прыняты людзьмі як эталонны пераклад. А можа, гэта акурат сведчыць на карысць твора, што гэта настолькі стылістычна цікавы тэкст, што кожны перакладчык спрабуе падабраць нейкую сваю перакладчыцкую стратэгію, бо ім падаецца, што вось на іх мове гэты тэкст павінен гучаць менавіта так. Насамрэч, не многія тэксты гэтым могуць пахваліцца, хаця я зараз задумалася пра Yellow Face, яго можна было перакласці так, як гэта зрабіў рускі перакладчык, каб гэты тэкст загучаў так, як быццам бы галоўны герой гэтага твора шабаноўскія гопнікі. Але тут уже гэта выключна яго інтэрпрэтацыі. Добра, але ты вазьмі, напрыклад, такі тэкст, як «Ненасытнасць» Віткевіча. Ты па-беларуску Такое мы яшчэ чытаеш? сёння пагаворым. Ты чытаеш гэты тэкст, і ты разумееш, што, бляха, гэта тэкст проста, у арыгінале ён мега касмічны. Вось. Это мы пазней. І чамусьці Алена Петрович, яна не дазволіла сабе нешта ўдавацца ў такія, ведаеш, там, занурацца ў такія глыбіні. Але калі мы будзем гаварыць пра гэта пазней, то добра, мы пагаворым пра гэта пазней. Цяпер пераходзім да наступнай намінацыі, дзе буду расказваць штосьці я. Мне хочацца, ведаеш, мы зараз пагаварылі пра два расчараванні, хочацца, каб зараз былі два кані, каб потым мы маглі добра гаварыць пра кніжкі. Ой, а ведаеш, мне так падабаецца, што мы ў свой час абралі менавіта вось 3 такія пазітыўныя намінацыі і 2 негатыўныя, бо, ведаеш... Каб пазітыўнага было пабольш, так? Каб пазітыўнае пабольш і не нашмат, але это такое. Бясячка. Зараз я буду сядаць на коня і гаварыць пра тое, пра што... Конь па мянушцы бясячка. Так, ужо... Засігаў на кані. На кані і бясячкі. Мне здаецца, што я ўжо неаднаразова трошкі бясілася на гэтую кнігу і агулам на гэты жанр, кірунак, які трэба таксама зрабіць дысклеймер. Як Сярожа, я пачну з дысклеймераў, што
я не адмаўляю ў праве на існаванне ніякім літаратурным творам. Тое, што я засіраю які-небудзь літаратурны твор, не значыць, што ён не павінен існаваць. Павінна існаваць уся літаратура, таму што мне здаецца, што на кожную кнігу знойдзецца свой чытач, які будзе атрымліваць асалоду ад гэтай кнігі, і рэйтынг кнігі 4,57, здаецца, пра якую мы пагаворым далей, пры колькасці чытачоў больш за 3 мільёны, сведчыць пра тое, што нават на самую дрэнную кнігу знойдуцца свае чытачы, якія будуць атрымліваць ад яе асалоду. Вось так я цябе заінтрыгавала. Замануха для дурачка, як кажа Сярожа, ці што там... Для ідыёта. Так, заінтрыгаваць, як заінтрыгаваць ідыёта. А мы пагаворым з вамі пра кніжку Рэбекі Ярас, якая называецца «Чацвёртае крыло». «The Fourth Wing», «Чварте скрыдло», якая ва ўсіх польскіх кнігарнях стаіць. Ну, уже хіба не стаіць, уже гэтая хваля трошечкі прайшла. Я прачытала... Што ў іх стаіць? Кніжка на палічках у топе. Я прачытала першую. Дакладней, я праслухала аўдыёкнігу, каб гэта было яшчэ і з карысцю. У арыгінале ці на польскай? Гэта ўсё у арыгінале, так. І гэта было настолькі максімальна проста лексічна, што ніводнага разу ў слоўнік зазірнуць не давялося. Але вельмі сумная рэальнасць заключаецца ў тым, што гэтая кніга стала адной, ну, вось першая частка, калі яна там выйшла ў 23-м, здаецца, стала адной з найлепшых фантастычных фэнтэзійных кніжак, якія выходзілі ў той час. Але праблема ў тым, што ў гэтай кнізе няма нічога з элементаў фэнтэзі. Вот Сярожа у нас тут як галоўны эксперт па гэтым жанры ў маім жыцці. Гэта той выпадак, калі ёсць банальны любоўны раман, назовём гэта так, нават не любоўны, а вось вельмі модны зараз эратычны раман, дзе героі, я не магу падабраць якое-небудзь дурацкае слово для выкарыстання у якасці значэння палавога акту, я не ведаю, шпёхаюцца там, я не ведаю, какое-нибудь такое трэба дурацкае слово падабраць. Порхаюцца, вот это вот... Склешваюцца, карацей, вот. Карацей, гэта твор, у якім героі склешчваюцца налева направа, але каб гэта не было нейкім бязглуздым эратычным раманам, аўтарка дадала туды драконаў, дадала туды магічны свет, нейкія там элементы вось гэтай магічнай школы, абранага персанажа, і сказала, што гэта фэнтэзі. І проста мяне гэта так злуе, што я нічога не маю супраць эратычнай літаратуры. Яна неверагодна папулярная ў свеце. Мы можам пабачыць гэтыя бясконцыя вокладкі кніжак з аголеным мужчынскім торсам, там, дзе ён прыабдымае жанчыну з такой вузкай таліяй, і тут Сярожа пачаў стрыптыз. Калі-небудзь і ты будзеш на вокладцы такой кнігі, але гэта будзе што-небудзь пра тое, як захаваць здароўе пасля 60. Все, ты расчараваны мной. Не, вось... я не расчараваны, я просто усцешаны тым, што ты верыш у тое, што я дажыву до 60. Ну, добра. І пасля 60 буду жыць. Нам яшчэ падказ, ну, яшчэ і будзеш адносна здаровы, каб... Ну, чакай, пасля першай сустрэчы з Ігорам Куліковым я не бэндзі жыць. Ты атрымаеш томікам Толкіна па галаве. Дык вось, я нічога не маю супраць эратычнай літаратуры, гэта окей, ёсць вялікая колькасць людзей, якім гэта падабаецца, гэта класна, але калі, ну, але мне нічога не перашкаджае бамбіць над гэтым. І вось менавіта над перанясеннем вось гэтай эратычнай літаратуры у а-ля фантазійныя сусветы, каб называць гэта фэнтэзі, мне проста вельмі шкада жанр фэнтэзі. Таму што, ну вот, каб я хацела прачытаць нейкую танную імітацыю кніжкі ў жанры фэнтэзі, то вот кніжка, якую я абрала, гэта выдатны варыянт. Па-першае, гэтая кніга, калі вось абстрагавацца ад таго, што гэта эратычны раман, які прыкідваецца фэнтэзі, ну, окей, гэта рамантычная фэнтэзі, новы жанр, папулярны і добра. Але праблема ў тым, што гэтая кніга, яна вельмі другасная. Яна нават у свеце, ну, эратычны раман таксама складана зрабіць нейкім там выбітным шэдэўральным, але ну, вось 50 адценняў шэрага змаглі стрэліць нейкім чынам сярод вось усёй гэтай процьмы кніг, якія расказваюць пра адносіны з элементамі БДСМ, вось гэтага ўсяго. Ну, тут зразумела матывацыя, там вельмі на мэтавую аўдыторыю гэта стрэльнула ўсё. Так, на дзевачак рамантычных, якія думаюць, што не на дзевачак, а на вось гэтых хатніх гаспадынь, которым там, ну, мілфы... Которые калісьці былі дзевачкамі, якія марылі пра свайго прынца.
А цяпер яны жывуць з санцехнікам Васем, які прыходзіць дадому бухі. Ну так, Ну, гэта все которые ясна. отправляют там сантехника Васю на працу, а троих детей отправляют у школу, а сами сядзяць, парабілі штосьці, і вось ім трэба там адкрыць кніжку, разгарнуць, там Марыць пра памарыць свайго крысціяна грэе. Вось, ну, вось такой. І гэта офігенскі тое, што Так. аўтарка, тое, што рэдакцыя, што яны ўхапілі вось гэты трендзік, і тое, што ну, яны не ўхапілі, яны сталі як это правадырамі, ачольцамі на чале вось гэтых трендаў. Вось, ну і 50 адценняў шэрага ж таксама былі фанфікам па кнізе сумеркі. Але яны стварылі нейкі свой свет, вельмі вялікі, шырокі, глыбокі і гэтак далей. Я прачытала ўсе часткі 50 адценняў шэрага, гэта зноў жа не тая літаратура, якую я люблю, але окей, камусьці падабаецца, нічого супраць не маю. Але тут гэта настолькі другасная кніга, што ты проста чытаючы яе, вось вот так вот вушы гэтыя заечыя тырчаць і машуць табе лапкамі творы, якія ты проста пазнаеш, і нават я не асаблівы вялікі аматар фэнтэзі, у сэнсе я не надта разбіраюся і не шмат чытала, і тым больш такога янг-адалтнага фэнтэзі, але там нават я пазнавала многія знакамітыя гісторыі. Плюс Гаррі Поттер, ладно, окей, заб'ем, што там ёсць драконы, магія, вось гэта ўсё, але герой у гэтай кнізе «Чацвёртае крыло», яны размяркоўваюцца па гэтых 4 крылах, яны павінны вучыцца, спаборнічаць, зарабляць нейкія там ачкі, дэманстраваць свае здольнасці. Ну ладно, можа быць, Джан Роўлінг таксама гэта ўсё не прыдумала, раздзяленне па факультэтах. Потым гэтая кніжка рэкламавалася як спалучэнне Дывергента і гульні тронаў. Але мне здаецца, што аўтарка проста перайграла ўсіх, і яна тупа перапісала Дывергента і гульню тронаў. Яна тупа перапісала галодныя гульні. Гэта ўся кніга, гэта проста галодныя гульні, але версія, як быццам бы, вось, калі б у сусвеце галодных гульняў былі драконы. Ёсць куча нейкіх сучасных вось гэтых фэнтэзі, типа Акатар, гэта называецца, як гэта расшыфроўваецца, Экорт оф чо-то там, Роусен, чо-то там, ну, карацей, Акатар, гэта вядома пад абрэвіатурай. Адтуль яна панакрадала. Яна проста узяла ўсе, ну, зноў ускочыла на гэтую хвалю, узяла ўсе самыя знакамітыя кнігі у вось гэтым жанры, нейкія фантазійныя, янг-адалтныя, далучыла туды нейкую такую бясспрэчную класіку падлеткавую кшталту Гаррі Поттера, галодных гульняў, Дывергентаў, злучыла гэта ўсё, і такая 2 сабачкі, якія, вот, слова мацернае напісана, і да, пладзіцесь, размнажайцесь. І гэта настолькі, і дадала туды... Егіпецкі бог Эбітес. Так, і дадала ёсць туды... Анубіс, а ёсць Эбітес. І дадала туды склешчванне ў персанажаў проста на кожным кроку, як быццам бы яны... Ну, ладно, яны ёсць падлеткі са сперматаксікозам. Тады ўсё окей. Ну, але тым не менш, это просто, это реально на кожнай старонцы, гэта настолькі яны там раздзіралі адно аднаму пазногцямі спіны, і... Яны ператвараліся ў гэтых вось двухгаловых монстраў, як там апісваецца. Это вот найгоршая эратычная сцэна, і калі б вось уручалася прэмія у свеце фэнтэзі, то яна адышла да гэтай кніжкі. Скажы мне, пра што тая кніжка ўвогуле? Як тебе растлумачыць? Ёсць галоўная гераіня Вайлет, гэта такая вось тыповая абрана, якая трапляе у а-ля магічную школу, якая падзелена на 4 вось гэты, на 4 часткі, а-ля факультэты, але ў іх это называецца крыло. І там ёсць недаступны пацан вось гэты, як яго Ксейден, там такія дурацкія імёны. Але ён яшчэ пастаянна, вось што мяне бесіла, яе звуць Вайлет. І як ты думаеш, колькі вось на адну кніжку разоў ён называе яе Вайленс, бо гэта типа так смешна, што яе імя падобна да слова гвалт, і ён называе яе не Вайлет, а Вайленс. Ахахахаха. І гэта адбываецца літаральна там ледзь не праз старонку, кожны раз, калі яны сустракаюцца, яна такая, я не Вайленс, я Вайлет. Ну і вось там у іх проста праблема ў тым, што гэта настолькі непрапісаны свет, яна настолькі проста ўкідвае нейкія штукі, што вось гісторыя выглядае так, як быццам бы яна, пішучы, прыдумвала, што будзе далей, не прадумваючы гэта неяк загадзя, і, можа быць, гэта окей, але ў цябе агулам павінна быць нейкая структура. Ёсць вось, ну, іерархія вось гэтых секцыяў, іхніх крылаў, гэтых эскадрылляў, вось гэтага ўсяго, яна настолькі заблытаная, што гэта ты проста не разумееш, што адбываецца. Вось усё, там нейкая вайна, якая ў іх там адбываецца, нейкія нечаканыя сюжэтныя павароты, калі той, хто быў добрым, аказваецца дрэнным, і это вот паварот. Але большая частка кнігі прысвечаная таму, што гэтая дзяўчына успамінае гэтага вось пацана свайго, яна адчувае да яго вось гэтае памкненне, прагу пасклешвацца з ім у розных закуточках, і часам яна там
сутыкаецца з нейкімі выпрабаваннямі выпадковымі і нідзе не тлумачыцца, што яны будуць рабіць, як яны будуць рабіць. Просто аўтарка прыдумвае вось гэтыя ўсе выпрабаванні, нейкія вось гэтыя бітвы, войны, просто вось яна піша кніжку і щось там прыдумвае, а складзецца гэта ў агульную карцінку ці не складзецца, усім, о боже мой, да всем насраць. Так а там сапраўды ёсць это порно з драконамі, там Так, сапраўды... ну не з драконамі, Там сапраўды этот дракон вываливае свой вялікі зялёны Нефрытовый нефрытавае стрыжень. сцябло, і Не, жанчына драконы там жанчыны і пытаецца, мужчыны гэта стараецца робяць. увапхнуць гэта туды, куды не Это можа быць, Серожа, шчыра впіхваецца. кажучы, можа быць, гэта і было б цікавей чытаць чыста з нейкага анатамічнага, фізіялагічнага пункту гледжання, але гэта ўсё робяць людзі, і таму там нічога асабліва новага ты не адкрыеш. Так а чаму гэта называюць там порно з драконамі? Это я называю... Ну, в сэнсе, што это кніжка, у якой ёсць порна і драконы. Я ж уже кажу, што гэта трэба перайменаваць у порна і драконы. Всё, так мне кажуць, не порно з з драконамі, драконамі. я такі, ніфіга се. Ладно. Так, гэта тут маецца на ўвазе, што драконы дзесьці таксама ў сюжэце прысутнічаюць, і гэта, ведаеш, як калі ты хочаш нейкае відэа зрабіць папулярным, вірусным, дадай туды коціка. У свеце фэнтэзі, калі ты хочаш зрабіць нейкую кніжку вядомай, папулярнай, каб яе чыталі, дадай туды маць яго драконаў, і все, і нічога не больш рабіць не трэба. Не трэба прадумваць сюжэт. Проста усе гэтыя нашы любімыя мужчыны, там Брэндон Сандерсон, я не ведаю, Джордж Мартин, плачуць проста ад таго, наколькі можна напісаць такую фігню, просто абсолютно не прадумаўшы нічога, на каленцы скаляпаць нейкі свет, сабраўшы яго з кавалкаў іншых тэкстаў. І вось, камон, 4,54, здаецца, 3 з чымсьці там мільёны чытачоў. Ну, гэта пацвярджае тое, што цяперака кніжкі таксама... Што 80% насельніцтва зямлі тупыя. Не, я не про гэта кажу, хочу сказаць про тое, што паспяховасць кніжкі гэта залежыць не столькі цяперака ад таленту, колькі ад прасоўвання гэтай кніжкі выдавецтвам альбо там, я не ведаю, якімі-небудзь зацікаўленымі асобамі. Усё, што мы чыталі ў Yellowface. Так, бо, ведаеш, вось гэта цяперака сацыяльныя сеткі, YouTube, Instagram, TikTok, яны цяперака проста працуюць і могуць прасунуць усё, што захочаш, усё там, на што заплочаны будуць баблосікі. Гэтая кніжка, гэта акурат прыклад вось той самай букток літаратуры, пра якую я часам гавару. Гэта кніга, якая проста расфорсілася ў TikToku, стала неверагодна папулярнай, у яе там куча адэптаў, і ці стала яна такой папулярнай без тиктока, невядома, але ў нас ёсць вось факт таго, што гэта адна з галоўных аўтарак вось пасля Колін Гувер, якая піша проста рамантычную літаратуру без драконаў і порна, але такую жыццёва-меладраматычную. Яна была каралевай буктоку, а цяпер мне здаецца, што Рэбека Ярас прыняла гэтае пачэснае званне на сябе. А сярод тваіх знаёмых ёсць хто-небудзь, каму там спадабалася чварта скрыдла? Так, ёсць дзве дзяўчыны, і это не то, што мае блізкія знаёмыя, але гэта знаёмыя, скажем так, якія з задавальненнем гэта прачыталі, таму што для іх это была такая літаратура для адпачынку, і гэта не жанчыны там 40+, у якіх муж і дзеці, гэта майго ўзросту дзяўчаты нармальныя, звычайныя, адэкватныя, але для іх, я іх не асуджаю, проста я бамблю з гэтай кніжкі, але я не стала горш ставіцца да дзяўчат пасля таго, як яны агучылі, што ім гэтыя кнігі падабаюцца, што гэта там для іх цудоўны свет. Окей, можа быць, у мяне проста гора ад розуму, што я ўяўляю, як павінен выглядаць фэнтэзі свет, і для мяне гэта дзіцячы садок. Праўда. Я разумею мэтавую аўдыторыю гэтай кнігі, я не мэтавая аўдыторыя гэтай кнігі, але гэта не перашкаджае мне пабамбіць трошкі на яе. Калі вам яна спадабалася, класна, я рад, я шчыра вам зайздрошчу, таму што мне б хацелася часам, каб жыццё было маё трошкі прасцейшае і каб мяне маглі радаваць вось такія рэчы. А тут чытаеш мільёны кніжак, спрабуеш знайсці той самы перліну, тую самую, а яна ўсё ніяк не знаходзіцца, бо гора ад розуму. Бо часцей сустракаюцца вось такія кніжкі, як «Чварты з кшыду». Мне так падабаецца яе па-польску называць, не ведаю чаму. Таму што, я не ведаю, ці буду... Яно табе вока намазоліла менавіта гэтай назвай. Так, яна мне пастаянна траплялася ў кнігарнях Будапештаў англамоўных і па-англійску. Але ў Польшчы яна таксама, калі асабліва выйшлі, што там Iron Flame, другая ці трэцяя частка, яшчэ нейкая... я не памятаю, як яны называюцца, але я не ўпэўнена, што я буду чытаць гэта далей. Хаця мне сказалі, што у
наступных частках эратычны складнік стане яшчэ большым. Не тое, каб мяне гэта прывабіла, але я хачу пакрынжаваць. Таму, магчыма, аўдыакніжкі наступныя я паслухаю. Усё ж такі аўдыакніжкі як быццам бы для мяне не такая страшная трата часу. Плюс я сябе супакойваю звычайна тым, што гэта аўдзіраванне, я трэніруюся слухаць па-англійску розныя тэксты, бла-бла-бла. Я могу тебе пораить вот так этого Володара Персёнкову читать там прям зможешь шмат чаго можешь набрацца якаснага вельмі Слоў такога. розных. Ну я ж прачытала першы час. Абсолютно. Мне стала лягчэй, Сярожа, ты не ўяўляеш. Я жыла з гэтым. Ну все, ты целый год терпела. Так, я яе прачытала так даволі даўно. А цяпер Сярожа нам раскажа пра наступную намінацыю. Про наступную намінацыю, про якую буду ўжо расказваць я, магчыма, штосьці проста расказваць, а магчыма таксама бамбіць, але два з двух гэта, канешне, наўрад ці так атрымаецца. Я выцягнуў кансерву года, і гэта ў нас адкрыццё, тое, што для мяне, для цябе стала ў гэтым годзе такім, ведаеш, нечым такім знакавым, на што ты не звяртаў увагі. І для мяне, ну, прызнацца шчыра, гэта ў мяне намінацыя, калі я падбіраў кніжкі, яна падабралася самая апошняя, і, магчыма, я нацягнуў, я не ведаю, саву на вожыка. Саву на вожыка? Што? Это ты фэнтэзі начытаўся романтычных? Ну, там ёжыкі, вожыкі, кактус, сава, глобус. Нормально. Для мяне адкрыццём года стала такая спадарня, зялёная кніжка Югася Каляда. Ці таксама яна ў адкрыцці ці дзе? Так, яна ў мяне таксама, у мяне там два адкрыцці, але Югася асноўны пункт гэтага спісу. Ну тады можам паговорыць разам. Могу табе пахваліцца, каб ты мне зайздросціў, у мяне тут есть аўтограф Югасі ў кнізе. Я табе не зайздрошу. А потым, калі ў цябе будзе адкрыццё, ну вось тады ты ўжо там што-небудзь адкрыеш для нас. Чаму адкрыццё? Таму што Югася Каляда для мяне была абсалютным ноунеймам. Так, я, грубо кажучы, я нанова зайшоў у беларускую літаратуру, у пераклад, і ўсё вось гэта тое, што ўзаемазвязанае з гэтым. Крыху ўжо пазней, чым выйшла першая кніжка Югасі. Ну, трэба сказаць, што Югася вось выдала ў якіх гадах галоўную памылку Афанасія? 20 з чымсьці там, зараз я скажу. 2005 год гэта быў. 2005 год, і потым вось яна вярнулася ў літаратуру толькі вось летась. То бок, шэдэўральны камбэк. 20 гадоў маўчання літаратурнага, і тут вось прям дзверы на розхрыст. Вось такой таксама плашч на розхрыст. Сустракаеце, вось. І гэта было вельмі класна. Трэба сказаць, што гэта кніжка, калі яна дайшла да мяне з Польшы перакладнымі, гэта тая кніжка, которую я адразу вось на наступны дзень узяўся ж адразу і чытаць. І тое, што я быў у захапленні, гэта сказаць мала. Я быў у захапленні ад таго, што банальны такі сюжэцік, про который мы паглядзелі 1000 фільмаў, про которые мы там чулі розных там, ведаеш, рэінкарнацый дэфігішча ва ўсіх медыякультурах, і тое, што ён, я не ведаю, упершыню з'явіўся альбо таксама паўтарыўся у беларускай літаратуры, калі два чалавекі мяняюцца целамі, так, душы іх пераходзяць там, грубо, альбо розумы мяняюцца вось гэтымі абалонкамі, і ім трэба потым неяк прыстасавацца да новага жыцця, да новай ролі ў гэтым жыцці, і магчыма дазнацца прычыну, чаму гэта сталася, і неяк так вярнуць сябе ў сваё былое цела, альбо не вярнуць. Ну вось гэта такі, я не ведаю, ужо нейкі стаў, набіўшы аскоміну, сюжэт, так, у літаратуры і там кінематографе. І тут вось гэтая штука сустракаецца акурат вось у гэтай кніжцы, і гэта ўсё робіцца з вельмі клёвай, эстэтычна, стылістычна выверанай мовай. Ты чытаеш, табе мега цікава гэта ўсё чытаць, атрымліваеш насалоду, табе не трэба лазіць ні ў якія слоўнікі, ты цалкам успрымаеш усё, што там ёсць, усё там гарманічна, усё прям вось кладзецца, як я не ведаю, як моя бабуля казала вось гэтымі ўсім на-на-на-на-на-на, і вось гэтай кніжцы таксама ўсё вось гэта такое было. І гэта мяне настолькі захапіла, настолькі мне спадабалася, што проста, не ведаю, тут немагчыма, канешне, не
адзначыць гэтую кніжку вось у сваіх выніках. Вось. І тое, куды вось гэта потым, я не хочу сказаць слова скатваецца, не магу падабраць сюжэт, ува што ён выліваецца далей. Гэта таксама ўсё наша беларускае роднае, вядома, ну гэта наша беларускае роднае праблемнае, тое, пра што шмат хто не гаворыць, той, хто гаворыць, той гаворыць пра гэта нясмела. А ў Югасе Каляды хапіла мужнасці, хапіла, я не ведаю, штаноў утрымаць і сказаць пра гэта ўсё. Таму я не ведаю, я буду разлівацца салаўём пра гэтую кніжку усім і кожнаму, але ну вось для мяне гэта мега адкрыццё. У мяне гэтую кніжку уже не ведаю 5 чалавек узялі, пачыталі просто усе, ну пра гэтую кніжку уже прадуднелі, я не ведаю, усе чайнікі, усе рондалі на пліце. І усе вельмі хочуць, прынамсі з маіх знаёмых, з маіх сяброў, усе хочуць з гэтай кніжкай азнаёміцца. Ну вось асабіста ў мяне 5 чалавек ужо гэту кніжку пазычалі, чыталі і таксама засталіся ў вялікім захапленні. Я таксама вам раю, там вельмі шмат. Я вось, напрыклад, з людзьмі камунікаваў, которые з Гомеля, і пасля прачытання гэтай кніжкі кажу: ой, я ж тут Югасю Каляду чытаў. І яны такі: так, мы таксама, там же Гомель. Я ж жыву вось у гэтым раёне, который яна там апісвала. Яна вось, гэта вельмі класна тое, што яна брала за лакацыю свой родны альбо горад той, у якім яна больш за ўсё пражыла сваю гэту частку жыцця, вельмі яскравую, вельмі доўгую, і яна там ведае, там, я не ведаю, кожны рог вуліцы, яна ведае кожны там, я не ведаю, кожны скверак, усё што такое. І яна вельмі так трапненька, вельмі так акуратненька гэта ўсё упісала у аповед гэтай кніжкі, што прям вось я як не гомельскі, который у Гомелі быў один раз праездам, але вось мне прям аж захацелася з'ездзіць у Гомелі паглядзець, а ці сапраўды там усё вось такое, як апісана ў гэтым маленькім рамане. Таму вось у нас на сустрэчы з Югасяй ледзь не пабіліся людзі за Гомель. Югася да нас прыязджала ў Варшаву, я пазвала ў кнігаўку, і па-першае прыйшоў Зміцер Бартосік, які таксама добра разбіраецца ў Гомелі, так, і ён спытаў яе: а чаму ты назвала вось там у кнізе прыпынак такім чынам, а там жа іншы прыпынак? І яна такая: не, там гэты прыпынак. І сярод наведвальнікаў сядзела дзяўчына, якая таксама гомельская, і яна такая згодная з Бартосікам, маўляў, там быў гэты прыпынак. Карацей, Югася сама паблытала назву прыпынка, але вось прыйшлі іншыя гомельскія, якія ўсё парашалі. Гэта было так забаўна, канешне. Поставили яе на месца. Так. Што ты там, Гэта здорава, але чаму мы пра гэта даведаемся толькі цяпер? Чаму ты гэта не запосціла нідзе, не сказала такое бясстыжае? Якое такое? Ну, вось гэтую штуку пра тое, што Югася паблытала рамсы. Ну вот я толькі даведалася пра гэта нядаўна на гэтай прэзентацыі, не прэзентацыі, а сустрэчы з Югасяй, і ўсё. Нідзе не згадвалася. Але я таксама, я ў Гомелі была, конечно, больш, чым ты, не адзін раз праездам, а пару разоў, але таксама не было такога, што я чытала і ажно асэнсоўвала, дзе я знаходжуся па кнізе, у якім раёне, у якой частцы Гомеля. І я думаю, што гомельскім яшчэ больш прыемна чытаць гэтую кнігу. Ведаеш, гэта праз геаграфічны фактар. Гэта тое, як мы чыталі па той бок Зараславы Камінскай, так? Вось гэта Наваполацку, которым я аджыў там 10 з гакам гадоў, мне было проста ахірэць, як прыемна чытаць гэтую кніжку. Я пазнаваў тыя лакацыі, вуліцы, ўсё што заўгодна. Калі там, ведаеш, як яна апісвае, як яна ехала цягніком у Мінск, твою маць, гэта той жа час, тое ж месца, якое я таксама перажываў, і гэта вось такое родненькае. І таму я цалкам магу вось зразумець вось гэтых гомельскіх, которые вось, мы адстоем сваё, што там прыпынак насамрэч такі, які там патрэбны быць, а не тое, што ты там нейкая там Югасечка штосьці там прыдумляла бясстыжае, як і ты. Так, як і я. Вось. Карацей, ты задаволены кніжкай. Я у мяне будзе свая рубрика «Адкрыццё», я там яшчэ скажу. Да. І потым ты дадаш. Не, я больш нічога не дадам, таму вось такое. Людцы родныя, чытайце Югасю Каляду, і гэта вось я быў вельмі рады, калі перавыдалі ейны першы раман «Галоўная памылка Афанасія». Я адразу яго там сабе набыў. Таксама ён у мяне на руках ёсць. Я пакуль што яшчэ не прачытаў, але 5 маіх сяброў
А я Некаторыя ўжо з іх ужо і прачытала. першы раман прачыталі, таксама Так. засталіся задаволеныя. Вось. Ну, я хутка моя чарга прыйдзе. Спадзяюся, ў 2026. Мне не прыйдзецца чакаць 20 гадоў. Ну Ну, што, мы ведаем, што ты, працягваем. прынамсі, дажывеш. Ну, ты ж Сёння мы сказала, до даведаліся. Так, 60. як Ну, мінімум. Зараз ты выцягнеш тое, чым я вас парадую. не, гэтым ты не парадуеш, бесячка зноў выпала. Таму сядзі, Я магу цярпі. пабесіцца яшчэ раз. Христос цярпеў і нам вялел. З чаго ты ўжо пабесішся? Ну, яшчэ прыдумаю што-небудзь. Ну не, такіх больш не было бесячых кніг у гэтым годзе. Я дурны Я ўжо ажно так. бесячку зноў закіну. Калі зараз трэці раз я дастану, будзе смешна. Это знак, што ўсё ж таки трэба мне яшчэ пабесіцца з чагось. Адкрыццё. Нядоўга то бок- музыка гуляла. То бок мы працягваем гаворку пра творчасць Югасі Каляды. Насамрэч, у мяне такіх адкрыццяў, якія я хацела згадаць два, і вось акурат адна з іх гэта Югася. Я хачу сказаць, што гэтую кніжку я хіба адной з першых прачытала, таму што нам проста яе даслалі ў пачатку года ў кнігарню, і я яе проста адразу вось нешта, нейкае, што гэта чуйка, нейкая... І здаецца, яе вам даслалі без аб'яўлення вайны. Так. Просто вось прыслалі, прадавайце. І без Так, ніякіх ні што анонсаў, гэта? нічога. Дзе гэта? Прадавайце. Я пачала яе адразу чытаць, забрала яе тады дадому, і ўсё. І я прапала, так сказаць. Таму што гэта было настолькі цудоўна. Я з першых старонак атрымлівала неверагодную асалоду ад мовы. Я неверагодна кайфанула, плюс кніжка, яна такая кішэннага фармату, не надта аб'ёмная, то бок прачыталася даволі хутка, і, праўда, табе не хацелася яе кідаць нават. І гэтая кніжка, якую варта пачынаць чытаць у транспарце. Ну так, у цягніку. Я ў аўтобусе дадому пачала яе чытаць, Я ў метро. калі ехала. Так што асабліва класна, калі вы, конечно, можете яе прачытаць у цягніку Мінск-Гомель, то гэта будзе зусім, это максімальнае просто пагружэнне. На жаль, у мяне такой магчымасці няма. Наколькі на 8:55 адпраўляўся Штадлер, я быў вось на вакзале. А ты мог бы вось пачаць яе чытаць у такім транспарце. Але наколькі гэта было цудоўна у сэнсе вось гэтай такой простасці адноснай. То бок, я калі людзям у кнігарні пераказваю сюжэт гэтай кнігі, я бачу, як 80% людзей пачынаюць крывіць твар. Таму што, па-першае, калі я раю гэтую кнігу мужчынам, і яны чуючы, што дзве жанчыны памяняліся целамі, каму гэта цікава, ідзі рай гэтую кніжку дзеўкам. І далей моя задача заключаецца ў тым, каб іх пераўпэўніць, што насамрэч, калі яны яе возьмуць, гэта будзе адным з найлепшага, што яны могуць прачытаць за год. І далей я пачынаю крыху больш паглыбляцца ў гэтую кнігу, і тады ўжо людзі ўсё ж такі бяруць. І, дарэчы, вось акурат учора ці пазаўчора у нас купілі апошні асобнік, разабралі, і у топ-10 продажаў Югася за мінулы год была. І я думаю, што яна была б яшчэ больш прадаванай, калі б яна трошкі менш каштавала, бо ўсё ж такі у нас 55 злотых за такую невялічкую кніжку кішэннага фармату, калі ты за 50 злотых, там за 55 можаш купіць, не веду, караля твардага, які аб'ёмам большы і ў цвёрдай вокладцы. Таму тут я ўсё разумею. Ну і мне здаецца, яе там, Фляумбаум не вельмі так, як это сказаць, яно не так падтрымлівае, не так прасоўвае свае кніжкі. Не, мне здаецца, якраз такі з сетках. прасоўваннем праблемы няма. Югася стрэліла даволі моцна і давала інтэрв'ю, і то бок, я думаю, што гэтая кніжка гучыць як трэба, яна атрымала належнае, сапраўды ўсю належную ўвагу, і другое месца прэміі Гідройце, мы ўсе ведаем, што гэта насамрэч першае, таму што на першым месцы нон-фікшн не лічыцца, сярод мастацкай літаратуры Югася бясспрэчны топ. І таму, мне здаецца, што кніжку чытаюць нармальна, так як трэба, купляюць, усё окей. Але, вось такое адкрыццё, і я спадзяюся, што Югася будзе пісаць далей. Я вельмі рада, што я пазнаёмілася з Югасяй. Яна неверагодна цудоўная, суперпрыемная, таму тут склалася ўсё, і прыемны вобраз аўтаркі з кнігай, і гэтую кнігу, якую хочацца раіць, якую хочацца, можа быць, нават аднойчы перачытаць, калі вось будзе час, калі нічога не ідзе, абсалютны не чытун, ты бярэш гэтую кнігу правераную і чытаеш і атрымліваеш асалоду. Гэта такое адкрыццё, але яно не апошняе.
бо у Гэтая мяне кніжка класна, которую ведаеш гэтую кніжку вельмі утульна, вельмі зручна раіць іншым людзям. Бо ведаеш, яна, здаецца, пачынаецца вельмі так па-банальнаму, так вось гэты заезджаны сюжэт, ужо так. который ўсім знаёмы, гледжаны, перагледжаны, але яно перарастае ў нешта іншае. І я разумею, што гэтая кніжка яна можа падысці максімальна большай колькасці людзей. Там асноўную тэму ўсё ж такі яна ну, не пакінець чалавека з роўнай душой. Ты ўсё адно, я не ведаю, усім людзям, якой бы, я не ведаю, якога б веравызнання, якіх палітычных поглядаў, якіх пола, якога б узросту яны не былі, гэтая кніжка, ну, гэтым людзям знойдзецца, што сказаць наконт гэтай кніжкі. Ну, людзі заўсёды, ну, хтосьці будзе радавацца, хтосьці будзе смяяцца, хтосьці будзе бамбіць, для кагосьці будзе балюча, хтосьці плакаць будзе, хтосьці пазнае там сябе нават, вось ведаеш там, ведаеш, я, напрыклад, пазнаў, як там Маню, вось гэту жанчыну клік звалі, і як яна там у ролі, ёй трэба было ісці на працу, так, і яна па этой працы нічога не ведае. І у мяне таксама было такое, калі я ішоў на працу, у мяне тут было такое адчуванне вось поўнасцю белага аркуша, што я нічога не ведаю, што ну вось гэты комплекс самазванца, так, і я такі, блін, ну вось штосьці падобнае было, але ну вядома, што іншыя крыху ў нас эти анамнезы, так назовём гэта так. Гэта класная кніжка для кніжных клубаў. Так, так, так. Вось, бо там спрэчак будзе да халеры і болей. Таму прям вось Нават наконт фінала можна паспрачацца. Наконт фінала можна паспрачацца. Камусьці падабаецца. Ну, я чую розныя водгукі проста адносна завяршэння гэтай кніжкі, і вось калі там называюць адзіная лыжка дзёгацю ў гэтай кнізе, вось фінал, і ёсць людзі, якія не надта задаволены, але тым не менш гэта не псуе агульнага ўражання ад кнігі. Ну, мне здаецца, што яна скончылася лагічна, акурат так, як яна і патрэбна скончыцца. Яна пачалася, ведаеш, як такое, як это, пальп-фікшн, так, крымінальнае чытво. Ну так, абсолютно банальны троп. Яна потым перайшла у іншае, так, у больш такую сур'ёзную літаратуру, ну, прынамсі, праблемы яны больш сур'ёзныя там для нас беларусаў пачала закранаць, а потым яна зноў, вось, ведаеш, якось гэта па амплітудзе хобана яна зноў перайшла ў тое, што яна з чаго яна пачыналася. І гэта такая цыклічнасць, ну, як бы нармальная. І я не ўяўляю сабе, як гэтую кніжку можна было б завяршыць іначай. Ну, проста абрубаць... Ты не пісьменнік. Бо я не пісьменнік, так. Заплакаў. Не, ну это уже я такое... Я буду трымацца. Спрачацца наконт фіналу, кніжка клёвая. Я ўжо не ведаю, колькі разоў за мінулы год я яе згадала ў сваім падкасці, уже, мне здаецца, кожны павінен быў прачытаць. А калі не прачыталі, я не ведаю, што чым вы там наогул, які вы занятыя людзі. Кідайце ўсё і ідзіце чытайце. Я не ведаю, у электронным фармаце можна купіць ці не? Не, няма, на жаль. Ну, паглядзіце, пашукайце, магчыма, вы дамовіцеся на якія-небудзь эксклюзіўныя умовы з выдавецтвам Фляумбаум, вось і вам дастанецца электроначка. Альбо, ну, чакаць, глядзець, як ужо... Палюйце на папяровую. З папяровай версіі. Так. Таму, Югасечка, калі ласка, я таксама падтрымліваю Пішы ісчо. Пішы ісчо, people требуюць, давай. А якое ў цябе другое адкрыццё? А маё другое адкрыццё будзе тое, пра якое мы ўжо трошачкі з табой пагаварылі. Гэта, тут нават складана сказаць, што канкрэтна будзе адкрыццём. Аўтар, яго кніга або яе беларускі пераклад. Таму спынімся на тым, што мяне ўразіла акурат найбольш, гэта будзе беларускі пераклад. Гэта пераклад кнігі Станіслава Ігнацыя Віткевіча «Ненасытнасць». Пераклад зроблены Аленай Петровіч. Калі па-польску, то Станіслава. Станіслав, але Станіслава. Гэта кніга, якая пераклад гэтай кнігі атрымаў прэмію Шэрмана за найлепшы пераклад. Я акурат была ў журы, бясконца тапіла за гэтую кнігу. Я шчыра ўсцешаная, што гэтая кніга перамагла, таму што яна перавярнула маю свядомасць проста летась. Гэта настолькі прыгожы тэкст, наколькі гэта вось магчыма, гэта не ведаю, ёсць нейкая палата мер і вагаў для перакладчыка. Вось гэтая кніга як падручнік павінна там стаяць як прыклад таго, як працаваць са складаным тэкстам, які поўніцца нейкай словатворчасцю і як
арганічна зрабіць тое самае на сваёй мове, каб гэта было зразумела і чытальна, і нават кніга з такім няпростым сюжэтам, якая гэта кніга дакладна не для ўсіх, наколькі яна становіцца лёгкай і чытальнай у цудоўным перакладзе. Таму для мяне хай будзе менавіта беларускі пераклад, менавіта Алена Пятровіч з прэміі Шэрмана будуць адкрыццём. Тут насамрэч вельмі шмат можна гаварыць пра асобу самога Віткевіча, якая часам цікавейшая за ягоныя творы. Я калісьці даволі даўно я слухала адзін польскі падкаст, дзе гэта быў падкаст для тых, хто вывучае польскую мову, але проста ягоны вядучы расказвае пра абсалютна розныя рэчы, але па-польску. Такі агульнаадукацыйны падкаст, але ён часам, напрыклад, нейкія незразумелыя словы тлумачыць, вось тым ён адрозніваецца ад нейкага простага падкаста. І у яго быў выпуск пра Віткевіча, і я паслухала і так захапілася гэтым чалавекам, але, можа быць, тады яшчэ мая польская была не настолькі добрая, каб я магла захацець прачытаць гэтую кнігу ў арыгінале, але як вось у нас ёсць беларускі пераклад, то з'явілася магчымасць паспрабаваць прачытаць па-беларуску. І я была шчыра ўсцешаная. Ты ж таксама чытаў кніжку, ты разумееш, што не самае простае чытанне, магчыма, сюжэтна, хаця мне вельмі спадабалася кніга. Але пры гэтым, наколькі гэта... Вось я вельмі шкадую, што я пакінула кнігу сваю на працы, я не магу вам зачытаць некаторыя ўрыўкі, але, магчыма, я яшчэ запішу асобны падкаст пра гэтую кнігу, і там я вам пазачытваю. Я з таго, што памятаю, было цудоўны дзеяслоў, які Алена стварыла. Гэта быў дзеяслоў аб'юрліўлівае. Это вот песня для маіх вушэй просто. Аб'юрліўлівае. Так што вось маё адкрыццё, беларускі пераклад, і я спадзяюся, што прэмія Шэрмана хоць як-небудзь паўплывала на цікавасць да гэтай кнігі, бо, вядома ж, гэта не тая кніга, якую у адрозненне ад кнігі Югасі раскупаюць сотнямі экзэмпляраў, на жаль, але мне хацелася б, каб да яе было больш увагі, каб людзі не так моцна баяліся яе складанасці. Яна насамрэч сапраўды даволі зразумелая, вельмі спецыфічная, вельмі своеасаблівая, вельмі прыгожая, але разам з тым даволі чытальная, і ў беларускім перакладзе гучыць цудоўна. У мяне ж мы ж з сябрамі таксама там заснавалі свой літаратурны клуб, дзе мы абмяркоўваем кніжкі, і ў чарговы раз, калі уже на мяне выпала чарга выбіраць кніжку, я вырашыў там стандартна рабятам сказаць, адзін выбраў паліцу з кніжкамі, а дзяўчына выбрала просто па нумары кніжку, якую будзем грубо кажучы, рандомна мы выбралі кніжкі, і выбар паў на Віткевіча. Ты абсолютно бесчалавечны. Ты прымушаеш людзей. Хаця, з іншага боку, цябе прымушалі чытаць, што там хронікі ідыёта нейкага, то Віткевіч не найгоршы выбар. І гэта, цытуючы спадара Віткевіча, гэта быў фатальны сфінктар проста. Сярожа, фатальны сфінктар — гэта тое, як можа называцца выпуск гэтага падкаста. Не мавітон ад днішча стаў папулярным, мне здаецца, што сфінктар гэтага заслугоўвае. Фатальны сфінктар, так. Я не ведаю, якім павінна быць літаратурны клуб, чальцы літаратурнага клуба, наколькі ім трэба быць рэальна вельмі прашарнымі ў літаратуры, ў гісторыі літаратуры, каб цалкам дачытаць да канца, зразумець гэтую кніжку, зразумець усе вось гэтыя адсылкі, чаму гэта так, а не гэтак, зразумець жанр гэтай кніжкі, упарадкаваць у галаве, да чаго гэта кніжка адносіцца, атрымаецца не з першага раза, а можа там з 10-го. Трэба сказаць, прачытаўшы там старонак 200, там пачынаюцца вельмі такія сексуальныя эпізодзікі, і вось менавіта дачытаць да гэтага месца, і даты кніжка пойдзе чытацца нашмат лягчэй. Вядома, ўсё вось гэтае бруднае, каля 4-го крыла, ўсё такое. Але гэта прыгожа, прынамсі, напісана, а не лексікай падлеткавай. Вось гэта тое, да чаго я вяду. Я калі чытаў, так, гэта, ведаеш, вельмі складана утрымаць вось гэта ўсё ў галаве, таму што ты мусіш, калі чытаеш гэтую кніжку, гэта не тое, што праца, але ў цябе поўная сканцэнтраванасць павінна быць на гэтым тэксце. Вытрымаць гэта для сучасных людзей, которые там прывыклі, ведаеш, жыць тик-ток літаратурай, дастаткова складана. Улічваючы, што кніга аб'ёмная. Яна аб'ёмная, і яна поўная розных адсылак, ведаеш, тады, тагачаснай Польшчай, вось гэтай 20-х гадоў, плюс яшчэ там іншыя краіны накідваюцца. Расійская імперія. А потым ты разумееш, што гэта
Я не ведаю, можна спойлерыць ці не, потым ты разумееш, што гэта альтэрнатыўная Польшча і ты такі блин. Так, нібыта Вот. Польшча будучыні. Я б не сказаў бы, што гэта Польшча будучыні, гэта нешта такое. Там у яго ён вядома, ён прачуваў, што такія часы настануць, але як бы там зусім у іншы Ну бок так, это типа вось ці пайшла гісторыя. бліжэйшая будучыня, ці вось такая сучаснасць трошкі дзіўная. Вось. І там, канешне, там, каб цалкам ацаніць гэтую кніжку, там трэба быць, ну, вельмі, я паўтаруся, прашарным у тагачасных літаратурных, прынамсі, тэндэнцый, якія тады панавалі. Так? Калі ты там, прынамсі, ведаеш, хто такі Марсель Пруст і пра што і як ён пісаў, то бок пачатак табе, ну, пачатак кніжкі, там першая, там, я не ведаю, старонак 20 будзе песняй проста. Вось, ну, прынамсі, для мяне гэта было, вось, і я прям аж рагатаў, таму што, блин, чувак, ты ж там, ну, ён шмат у чым тэматычна, ён яго парадзіруе, Марселя Пруста. Я не ведаю, наколькі гэта праўда ці не, наколькі пра гэта думала таксама Алена Петрович, але, ну, вось, я гэта ўбачыў, і мне было, о, прыкалдэс. І ён, ну, ведаеш, Марсель Пруст там у 20 ці калі там пачатку 20 стагоддзя працаваў, жыў, пісаў свае вось гэта у пошуках згубленага часу. І ён, я не ведаю, не ведаў, чытаў, не чытаў, просто чуў, што такая кніжка ёсць. І ён пачынае вось прям накладаць вось гэта ўсё зверху. Ну, мне вельмі спадабалася. І другое, пра што я хацеў казаць, калі я ўжо чытаў гэтую кніжку, калі павяз вось у гэтым усім, мы чыталі яе вельмі доўга, досыць доўга, і можа паўгода чыталі. Людзі, которые вось са мной у настрое чалавек у нашым літаратурным клубе, яны не дачыталі. Прачытаў адзін я. Усе просто яны чыталі па-руску, і яны кінулі яе, я не ведаю, у якіх месцах, але вось ім, ну, абсалютна не зайшло. Ну, там я больш, магчыма, падрыхтаваны са сваёй вось гэтай недафілалагічнай адукацыі. Але, ну, мне гэта зайшло, і у пэўны час я нават пачаў зайздросціць Алені Петрович, бо яна з гэтым тэкстам правяла столькі часу, і яна ведае пра гэты тэкст вельмі многа. Яна ведае, чаму там, ну, павінна быць менавіта так, чаму гэта расказваецца тут менавіта пра гэта. І яна, магчыма, узненавідзела гэты тэкст за тую колькасць часу, якую з ім правяла, бо гэта няпростая праца, але я думаю, што захапляльная. Ну так, это, ну, я не ведаю, як у цябе, у мяне, калі я перакладаю тэксты, я вельмі люблю вось менавіта вось гэты адрэзак, калі ты працуеш менавіта з тэкстам, і я ненавіджу самарэдактуру потым рабіць, калі табе там трэба, ведаеш, перачытаць вось гэта, это просто. А тут прям, ну, не ведаю, вось я ўпэўнены, што Алена атрымлівала мега асалоду, калі працавала на тэкставым вось гэтым узроўні з гэтай кніжкай, прям вось, не ведаю. Класна, я ёй зайздросціў, мне хацелось быць на іным месцы. Бо тэкст вельмі такі густы, насычаны усякім розным, яго вельмі крута вывучаць. На цытаткі можна разбіраць, там так шмат такіх вось, ці проста, ведаеш, сакавітыя нейкія моманты, якія ты зачытваеш і разумееш, што, божа, я хачу так пісаць. Перакладаць, пісаць, я хачу вось так валодаць словам, каб гэта было настолькі прыўкрасна. Нездарма гэты тэкст, ну, гэтая кніжка, яна ўвайшла, здаецца, у 10 найлепшых польскіх раманаў, напісаных увогуле эвер. Можа быць. Я ведаю, што ў іх жа, калі там летась, пазалетась выбіраліся топ-50 кніг, з якіх потым яны выбіралі адну. І, здаецца, Віткевіч там быў, але я ўжо, шчыра кажучы, не памятаю, але гэта імя, якое на слыху у палякаў дакладна, гэты чалавек з неверагоднай біяграфіяй, там столькі момантаў. Ён жа быў такім вельмі, ну, я б сказала, нонканфармістам, ён пастаянна выдзяляўся, напрыклад, ён там прымусіў сваю жонку зрабіць аборт, таму што у вачах Віткевіча сусвет быў вельмі злым, і няма сэнсу выхоўваць чарговае наступнае пакаленне. Ён, ну, як бы, што вось гэтая рэчаіснасць, у якой яны існуюць, все, яна проста не мае ніякіх шансаў, сусвет гэта ўжо як бы не вылічыць, і таму ён не хацеў вось браць на сябе гэту адказнасць, бацькоўства і вось гэта вось усё. І ў яго было процьма такіх, ну, пасля таго, як ягоная іншая
не, это ўжо была жонка, а дагэтуль у яго была нявеста, якая скончыла жыццё самагубствам. І ён хацеў таксама скончыць жыццё самагубствам, але стрымаўся ў выніку, і ён на першую сусветную пайшоў у войска расійскай імперыі, наколькі я памятаю, таму што яму падавалася, што памерці на вайне гэта будзе прыхожае завяршэнне яго жыцця. Ён настолькі хацеў скончыць жыццё, што вось замест суіцыда выбраў ісці на вайну, але там ён не памёр, але ў выніку ўсё ж такі скончыў жыццё самагубствам. І гэта была настолькі легендарная персона, што вакол яго смерці дагэтуль вельмі шмат розных Інсінуацый. чутак, плётак вось гэтага ўсё, таму што ён скончыў жыццё самагубствам неўзабаве пасля пачатку вайны. Гэта было дзесьці там у верасні 39-го, пасля таго як ён даведаўся, што вось гэта ўсё адбываецца, ён прыняў нейкія таблеткі, і адначасова з гэтым ён спачатку сабе парэзаў што артэрыя тут на шыі дзесьці, потым ён парэзаў сабе рукі, здаецца, потым ногі, у яго, здаецца, кроў не так моцна лілася, і таму ён працягваў там гэта штосьці рэзаць, то бок вось ён, здаецца, пачаў з рук і ног, калі зразумеў, што там няшмат крыві, выбачаюся, калі вы елі зараз, калі ён зразумеў, што там мала крыві і трэба штосьці з гэтым рабіць, ён тады ўжо сабе артэрыю перарэзаў на шыі. І вось такім чынам скончыў жыццё самагубствам, але ёсць чуткі, ведаеш, як з Гітлерам. Апантанага чалавека немагчыма не чытаць. Абсалютна, это настолькі мэтанакіраванасць была. Ёсць чуткі, што ён, ведаеш, амаль як Гітлер, які, што там ён узесці ў Аргенціне памёр, мабыць, пасля вайны, што нібыта Віткевіч не скончыў жыццё самагубствам, таму што ніхто па сутнасці гэтага не бачыў, не ведае. Там былі праблемы нейкія з эксгумацыяй цела, таму нават незразумела ягонае цела ці не. І як быццам бы ён дзесьці памёр дзесьці там у 70-е ці ў 60-е ў лодзі, што ён проста схаваўся ад свету і ўсё, і там жыў. Вось такі чалавек, які ужываў даволі шмат наркотыкаў, там проста цэлы наркатычны досвед у яго быў, але ён рабіў гэта пад наглядам лекараў. І ў яго не было наркатычных залежнасцяў. Ён не быў вось менавіта нарказалежным, ён гэта выкарыстоўваў у якасці эксперыментаў па пашырэнні свядомасці, скажам так. Ён з рознымі абсалютна рэчывамі эксперыментаваў, там былі всякія какаіны, гераіны, вось гэта вось усё, але разам з тым адзін з яго самых любімых, я нават запісала, як гэта называецца піётль или піёт. Гэта такі кактус лафафора Уильямса называецца. Вось гэта такая піётль, гэта мясцовая назва мексіканская. Гэта такі вось расліна і напой, які з яго робіцца, бо там ёсць мескалін, наркотык. І вось ён вельмі любіў ужываць гэты наркотык. І я яшчэ ўспомніла, у яго ёсць кніжка, якая называецца «Наркотыкі», і я некалькі дзён таму была ў кнігарні, а ў кнігарні польскай свят ксёнчкі у іх ёсць нейкія такія унікальныя кнігі, якія прадаюцца толькі ў іх. І яны вешаюць на іх такую манжэту, на якой напісана «Тылько у нас». І вось я бяру ў рукі гэтую кніжку, там напісана Станіслаў Ігнацый Віткевіч, наркотыкі і манжэта «Тылько у нас». І я думаю, нармальная прапаганда наркагандлю ў кнігарні. Это я добра зайшла, канешне. Так што вот такая проста легендарная персона. Чытайце пра яго. Але мне здаецца, што вось гэта тэорыя пра тое, што ён як бы дажыў у лодзе до 70-х гадоў і нацерпіць крах, таму што такая персона, такі чалавек, он просто не мог бы дажыць до 70-х гадоў і сядзець на працы роўна. Так, як Селінджер, дзе-небудзь закрыўшыся ў сваім гэтым дамку, каб ніхто на яго не звяртаў увагі. Так, цалкам верагодна, што ён бы не вытрымаў адсутнасці ўвагі, бо ўсё ж такі ён быў такой даволі ад'ёзнай персонай, назовём гэта так. А я просто, калі ты вось рассказывала, я паглядзеў на свой этот спіс, што мне засталося, і ў мяне вось 3 намінацыі засталіся, і ўсе яны звязаныя між сабой, так ці іначай. Давай, працягнем. Ты зараз, канешне, зразумееш, чым яны звязаныя, чаму яны звязаныя, перавязаныя. Я ўжо зразумела, здаецца. Давай, здзіві мяне. І ў мяне персонаж года. Я ведаю, які ён у цябе, бо ў нас з табой ён аднолькавы. Мы з Сярожам гэтым годам, неяк мінулым годам, вельмі моцна літаратурна сінхранізаваліся. І мы некалькі дзён таму абмяркоўвалі. Можа, ён зараз змяніў сваё меркаванне? Я змяніў сваё меркаванне, каб у нас не было аднолькавых персонажаў. Ах ты гад, давай. Бо ты што, таксама змяніла? Не. Все, тады сюрпрыз для цябе. У мяне сёлета здарыўся перачыт адной кніжкі, вось, і гэта быў
Цяпер я ўсё зразумела, ну давай, Вось і бамбі. гэта, скажем так, вельмі такі марудны перачыт быў, вельмі аналітычны перачыт, назовём гэта так. І гэта быў перачыт кніжкі рэюшкі нашага Брэдберы «Віно з дзьмухаўцоў». Так здарылася, што я таксама шмат каму расказваў пра гэтую кніжку, на працы таксама. І усім вядома, што гэтая кніжка складаецца з апавяданняў, которые аўтар проста звязаў паміж сабой. Яны такія яго досыць меланхалічныя апавяданні, больш рэтраспектыўныя, больш такія біяграфічнага характару. І ён прыдумаў яшчэ адно апавяданне, которое, як той пярсцёнак адзіны, который звязаў іх усе разам і у пастку іх, карацей, злавіў. І там у двух апавяданнях дзейнічаюць персонажы, абсалютна розныя апавяданні, абсалютна розныя персонажы, але яны па эмацыйным накале, яны для мяне ўсё адно неяк так роўненькія застаюцца. І ведаеш, я гэтую кніжку прачытаў упершыню, здаецца, годзе ў 2008. Я лічу, што ўсё ж такі крыху, для сярэднестатыстычнага чалавека ўсё ж такі гэта пазнавата. Мне туды было 23 гады, і гэтую кніжку трэба чытаць нашмат раней, недзе там Ну я яе 14. прачытала гадоў 13-14, вось гэта быў такі юнацкі перыяд, калі я чытала І вось, фантастычную літаратуру і у тым ліку але Брэдбер. гэта абсалютна не фантастыка, гэта вельмі такая прыземленая гісторыя, і прынамсі, мне здаецца, у гэты час і патрэбна чытаць, альбо калі ты, я не ведаю, там пад нейкіх меланхалічных наркотыках не, па нейкіх меланхалічных настроях цябе ўсё цягне у тыя месцы, дзе ты колись быў, калі быў малы, і табе хочацца вельмі успомніць там пра сваё дзяцінства і ўсё такое. Але персонажы, пра которых я хочу расказаць, гэта зусім не дзеці. І вось у 2008 гэтыя персонажы мяне ўразілі вельмі моцна, і у пэўных момантах у мяне прям былі вочы на мокрым месцы, і для мяне было вельмі вялікім здзіўленнем, вельмі нават пэўным узрушэннем менавіта той факт, што нават цяперака у 25-м годзе колькі 17 гадоў прайшло, а ў мяне ўсё адно выклікаюць тыя ж эмоцыі. Вось, і карцей, калі перайсці да персонажаў, гэта першы персонаж, гэта палкоўнік Фрыле, ёсць такі, яму 90 гадоў, і ён сядзіць дома увесь час, по здароўю ён не можа выйсці з дому, ён просто сядзіць дома і памірае. За ім там пакаёўка прыходзіць сочыць, што ды як. А таксама ў яго адна такая вялікая аддушына палягае ў тым, у яго нават дзве аддушыны, палягае ў тым, што ён, да яго забегаюць дзеці малыя, вось, і ён расказвае дзецям гісторыі даўно пра мінулых дзён. А перажыўшы ён, прабачце, падзеі рамана адбываюцца ў 1928 годзе, яму адымем 90 гадоў, мы разумеем, на які нелёгкі час для Амерыкі прападае ягоная маладосць, юнацтва і ўсё такое. Вось, ён пачынае дзецям яны просяць, ён расказвае ім усё, што ён перажыў, усё, што ён пабачыў. Расказвае ім неверагодныя гісторыі на дабраніч. Так, назовем гэта так, але і дзеці такія з разінутымі вачыма, з разінутымі ратамі, разінутыя вочы, нармальна, дарэчы, разінутыя вочы, з расплюшчанымі ратамі, яны сочаць прям за кожным ягоным словам, што яны яго называюць сваёй машынай часу, партатыўнай, якая адносіць іх, на жаль, не ў будучыню, а толькі ў мінулае, і дзе яны могуць усё гэта нанава перажыць, усё пабачыць, я не ведаю, уласнымі вачыма, назовем гэта так. І там, калі ён размаўляе таксама старой гэтай мовай, которая ён размаўляе там песнямі, которые ваеннымі былі падчас вайны паўднёвых і паўночных штатаў, і гэта вельмі моцнае ўражанне. І другая ягоная уцеха па жыцці, першая гэта сустрэча з малымі, калі ён можа расказваць гэтыя неверагодныя гісторыі, а другая ягоная суцеха, яна акурат заключаецца ў тым, што ён звоніць у горад Мехіка, там офісная будыніна стаіць, у гэтым будынку ў офісе працуе Хорхе, нейкі, я не ведаю, белы варатнічок, белы каўнерак, і ён просіць гэта Хорхе проста расчыніць в акно
і выставіць слухаўку на вуліцу, каб палкоўнік Фрылі мог паслухаць шум гоман горада. І ён можа лежаць і слухаць вось гэта да бясконцасці. Ён можа таксама, я не ведаю, там усплываюць ягоныя карцінкі, которые перажытыя там былі. Пра гэта ў кніжцы не гаворыцца, але мы ўсе выдатна пасля ўсіх вось гэтых гісторый, расказаных дзецям, цалкам разумеем, што то можа быць у галаве у гэтага старога сівога дзеда. Чым гэты эпізод скончваецца, я вам не буду расказваць, але гэта вельмі шчымліва, і гэта лепей перачытаць сваімі уласнымі разінутымі вачыма, каб, не ведаю, каб І разінутым ротам. спадабалася. Яшчэ другі эпізод таксама я хачу ўзгадаць, і там два героі. Гэта 92-гадовая старая Хелена Луміс і 23-гадовы малады журналіст-газетчык Уільям Форестер. Гэта гісторыя пра платанічнае каханне, гэта гісторыя пра людзей, з якіх насмяяўся лёс такім чынам, што адна нарадзілася, жанчына нарадзілася занадта рана, а хлопец нарадзіўся занадта позна. І гэта распісана таксама, гэта можа распісаць так шчымліва толькі адзін Брэдбері, і гэта вельмі ахірэнна проста чытаць. Справа ў тым, што у Брэдбері я потым вяртаўся да гэтага тэксту пасля 2008 года, і я заўсёды чамусьці вяртаўся менавіта да гэтага эпізоду. І гэты эпізод, ён мяне кранаў пастаянна, і ведаеш, я калі браўся за гэты тэкст, мне неяк было цікава, то бок я зноў, грубо кажучы, буду плакаць ці не. І ўсё ж такі гэта падла Брэдбері, ўсё ж такі ён даводзіць мае, не ведаеце, слёзныя залозы да таго, што яны там штосьці там расстараліся. І ён распісаў менавіта вось гэтага няўдалага кахання гісторыю настолькі адкрыта і настолькі спачувальна вось гэтым усім двум таварышам, што, я не ведаю, я стрымацца не мог нават цяпер. Таму вось для мяне вось гэтыя тры чалавекі, палкоўнік Фрылінг, Хелена Луміс і Уільям Форестер, яны сталі для мяне персанажамі года. Прабачце, мне ўжо столькі гадоў, а вось гэтыя тры чалавекі, которые ніколі не жылі на гэтым зямлі, ўсё адно прымушаюць мяне, я не ведаю, неяк так праслязіцца, літаральна, як вось галоўныя героі з апавядання «Сіні-сіні» Владзіміра Караткевіча. Так, я дагэтуль плачу, калі чытаю гэтае апавяданне. Я магу пра гэта прызнацца, вось, я прачытаў толькі што гэтага, як его завуць, Кнаўзгора, першы том, ён там плача, пра гэта расказваю. Я таксама цяпер магу сказаць, што я мужик, я таксама плачу. Вось, всё. Мы думалі, што ты чэрствы, Сярожа. Так, я чэрствы, канешне. Ты што? Але часам ты плачаш, каб увільгатніць сваю чэрствасць. Каб увільгатніць што? Чэрствасць сваю. Ой, блин, ты, канешне, это непрыстойная жанчына. Што такія кніжкі сёння абмяркоўваць? Таму вось такія ў мяне персанажы, яны як людзі, яны здораўскія, і як бы непадробны талент маладога, але перспектыўнага на той час Рэя Брэдбері, і вось яны дагэтуль выклікаюць, прынамсі ў мяне, і спадзяюся, не толькі ў мяне, але і таксама ў іншых. У цябе дакладна не выключыць, ты ж типа будзеш уже фанабэрацца, казаць, што ты зусім з іншага цеста злеплены, ты не плачаш там, дзе плачуць усе. Конечно. Над «Титаником» не плакала, над «Хатикой» не плакала. Я над «Хатикой» ржаў. Так «Хатика», над чым там плакаць, господи? Собачку шкада, ён там мёрз ляжаў, чакаў. Знайшлі каго это шкадаваць? Плакала над сабачкам з яблычка пясецкага. Вось там трагічна сабачка. Як яго, мілы? У мяне адзін з маіх сваякоў, там ужо таксама гадоў вельмі шмат, ён плача над вось гэтым савецкім фільмам «Москва слезам не верит». Не ведаю, не глядзела. Вось зноў фанабэрацца. Што, ты каго ты хочаш? Што выцягнеш? Што выцягнеш, то і буду гаварыць. Чалавек паднявольны. Неяк ты свой лёс успрымаеш вельмі проста, фаталістка. І ў цябе ты не паверыш. Мы далёка не адходзім. Персанаж.
Дык Мгм. вось калі мы з Сярожам некалькі дзён таму абмяркоўвалі трошачкі, каб было ўсё ж такі гэта сюрпрызам, мы не раскрывалі ўсе карты, хто што пра што будзе гаварыць, Я але сказаў першы, хто ў моё будзе так, персанаж года. ён сказаў першы і такі нібыта засталбіў за сабой. Ну все мы ведаем, што гэта ўсё брахня, і ён памяняў сваё меркаванне, а я не памяняла, і мой персанаж застаецца ўсё тым жа, і мой персанаж гэта звычайны інжынер, батанік, які выжывае на пустыннай планеце за кошт ведаў, за кошт логікі, за кошт зацятасці, і я яму зайздрошчу, таму што мне здаецца, што калі б я апынулася ў падобнай сітуацыі, я просто лягла б пад што? Пад куст там не ляжаш, бо на Марсе кустоў няма. Лягла Ты б і просто памірала. выйшла б на Марс і сцягнула сябе І скафандр. сцягнула і б всё. скафандр. Хутчэй за ўсё так. Карацей, мой персанаж года Ты б гэта зрабіла Марк. так, як зрабіў бы Віткевіч. Так, магчыма. Мгм, Мой мгм. персанаж года гэта Марк Уотні, галоўны герой рамана Энді Уіра «Марсіянін», твор, пра які мы гаварылі цэлы выпуск падкаста, цудоўная кніга, якая сёлета стала адной з найлепшых, але паколькі я яе перачытвала, то кнігай году яна ў мяне не будзе, тому што ну я ўжо калісьці пра яе гаварыла як пра добрую кнігу, хопіць увагі. Але Марк Уотні як персанаж года, як чалавек з гэтым сарказмам, жартамі, самаіроніяй, які быў вельмі чалавечным, гэта настолькі вялікі талент аўтара стварыць такога жывога героя, што табе б хацелася быць хаця б вось на трошачкі такой же прикольна, як Марк Уотні, каб мець такое ж пачуццё гумару, бо гумар гэта тое, што дапамагае яму вось не зламацца ў той сітуацыі, якой ён апынуўся на Марсе ў абсалютнай адзіноце. Гэта тое, што дапамагае аўтару не ператвараць гэтую кнігу у не ведаю кнігу катастрофу, дзе герой павінен выжываць. Не, гэта цудоўны гумарыстычны раман пра чалавека, які, апынуўшыся вось у такой сітуацыі, выжывае за кошт ведаў. Ягоны гераізм, вось мы там часта любім глядзець кіно пра супергерояў, дзе яны там лётаюць з плашчамі, вось гэта вось усё, а тут паказаны звычайны чалавек, гераізм якога заключаецца ў тым, што ён умее знаходзіць выхад з няпростых сітуацый, дзякуючы таму, што ён умее думаць, мысліць, ён не робіць нейкіх эфектных подзвігаў, ён, не ведаю, пралічвае, як бульбу вырасціць, як сваю урыну ператварыць у ваду і гэтак далей. І гэта, па-мойму, самае гераічнае. Так што Марк Уотні моя ролевая мадэль і мой персанаж number one за мінулы год. А мне здаецца, што героем яго, ну, героем не ў плане героем літаратурнага твора, героем, пра который мы кажам герой, гэгэй, которые подвігі робяць, здзяйсняюць. Гэта робіць яго акурат тое, што ён звычайны чалавек, тое, што ён такі, як мы з табой. Не тое, што вось ён там ахірэнны там біёлаг, інжынер і ўсё такое, а тое, што у яго выдатнае пачуццё гумару, тое, што ён твою дывізію уключае галаву, ён ведае, калі вось яму трэба ж пасядзець штосьці там пакумекаць, і ён ведае, што ну я тут кумекаць не буду, але я магу пасядзець паглядзець там серыялы якіх там 80-х гадоў і ўсё астатняе, паслухаць нейкую там музычку. І гэта тое, што яго менавіта родніць з намі, ну, цяперашнімі, і тое, што мы вось ведаеш хочам быць таксама такімі, як ён, хочам вось ну неяк так як бы за ягоным зачапіцца за ягоны вось гэты характар, і таксама каб вось ну я ж таксама там не абы хто таксама штосьці ведаю, так гэта не інжынерыя, гэта штосьці іншае, але таксама магчыма мне там дапаможа выжыць моя, грубо кажучы, доктарская ступень альбо яе адсутнасць. Дапаможа табе нямецкая літаратура выжыць на незаселеным Канешне, ты востраве? што? Канешне. Ты, каб не звар'яцець, будзеш размаўляць па-нямецку і разыгрываць па ролях сцэнкі па-беларуску і па-нямецку. Ну, канешне. Ты што? Таму ну, прыемна ж пагаварыць хоць з адным разумным чалавекам, который можа аднолькава па-беларуску, па-нямецку патранзіць таму. Ну што ж, выцягвай намінацыю для сябе. У цябе засталася бесячка, ты яшчэ не бесіўся. Засталася ў мяне бесячка і кніга года. Калі чэсна, я вельмі хачу, каб у мяне спачатку была бесячка. Вось, каб проста кніга года. А ў цябе кніга года засталася, так? Так. Як прыгожа я за фіналю. Што? Бесячка. Ну, маладзец, давай. Мне вельмі цікава, з чаго ты будзеш бесіцца.
Таксама праглядаў кніжкі, которые чытаў сёлета, ну, летась. І я зразумеў, што вось больш, чым гэтая кніжка мяне не бясіла ніводная. Гэта кніжка, которой я смела паставіў адзінку ў гэтым, як яго завуць, у Гудрыдсе. І у мяне проста вось ніякага згрызот сумлення абсалютна няма ніводнай. Гэта кніжка, которую вось калі вы яе пабачыце, калі ласка, просто праходзьце міма, Спаліце. можаце нават плюнуць ёй у вочы, не купляйце, не паліце яе. Хай гэта будзе проста правал выдавецкі, нікому не патрэбны. Калі вы яе купіце, калі вы яе спаліце, гэта толькі падвысіць вартасць, ценнасць астатніх асобнікаў, которые выжылі. Таму абсолютно не чіпайце, это г просто. Вось. Это прям... Я ненавиджу это. Это абы что просто. Карацей, книжку написал такі таварыш, яго зовут Геннадий Прашкевич. Першы І раз кніжка. чую, господи. Что І кніжка. Гэта біяграфія Рэя Брэдбері. О, матко боска. Так, як бомбіла мяне на гэтай кніжцы, я не ведаю, мяне не бомбіла ніколі. Ну, у мяне, трэба прызнацца, гэты год ён прайшоў пад сцягам Рэя Брэдбері. Як і ў мяне. Вось. Ну, не. У мяне все-таки мой сцяг вышэйшы, таму все такое. Ладно, Не, ты мой ростом-то флагшток повышэй. вышэйшы, скажем так. Всё. Так. На твоім флагштоку вісіць просто red флаг. Залічана. Давай, бомби. Эта книжка вышла у серии «Жизнь замечательных людей». Это русская, которая там живе уже, не ведаю, там 150 годов, и которая там наличивает там 2000 ці колькі там розных там биографий. Вось понавыдавалі. І гэтая кніжка напісаная рускім, я не ведаю хто, навуковец ці хто, можа літаратуразнаўца, наколькі ён літаратуразнаўца. Гэта вельмі цікавае пытанне, на якое не хачу абсалютна шукаць адказ. Што мяне выбесіла ў гэтай кніжцы? Мяне выбесіла тое, што аўтар сам, ён херовы ведае тэму. Магчыма, ён ведае тэму добра, але расказвае ён, падае ён і вельмі херова. Ён, ну, магчыма, у яго не было ніякіх, ну, доступу да ніякіх архіваў, да ніякіх там, я не ведаю, беларускіх там кніжак, манаграфій, біяграфій пра Рэя Брэдбері. І ён на гэтым месцы пачынае там, як мне падаецца, штосьці прыдумляць. Прыдумваць. Прыдумваць. І такое просто дадумваць, магчыма, таго, чаго не было. Але больш за ўсё, што мяне выбесіла, гэта, што ён ледзь не на кожнай старонцы шукае нейкую прывязку Рэя Брэдбері да твою мать России. Там... Ну, нібыта для рускіх чытачоў піша і, можа быць... Так, нібыта, ведаеш, нібыта рускія чытачы, рускамоўныя чытачы разумеюць гэтага аўтара найлепш у жыцці, і ніхто, ніякая нацыя больш, ну, прынамсі, у мяне такое вось успрыняцце вось ад гэтага тэксту нарадзілася, ніякія больш нацыі не змогуць зразумець Рэя Брэдбері так, як разумеем мы, рускія. І гэта, ну, гэта такое, ведаеш, там... У яго ён заўсёды шукае нейкія такія нітачкі, нейкія такія повязі, недаповязі, дзе ён там можа выцягнуць, ну, што-небудзь такое, хоць аддалена, але ж звязанае там з Расіяй матушкай. Там, тыпу, ну, не ведаю, у яго там была пакаёўка, у которой там, я не ведаю, стрыечная бабка пераехала калісьці у Амерыку, але яна, гэта бабка, жыла, вядома ж, у Расіі. Вось, там, ну, я не ведаю, вось гэты тэкст успрыняўся вось толькі ў Расіі, вось так во. І там гэта, ну, настолькі пагана на кожнай вось старонцы, і там часам такія вось ужо негеглыя вось гэтыя вось выцягванні. Ён апісвае, што ты проста сидзіш, думаеш, дзед, навошта ты гэта робіш? Просто каму гэта патрэбна? І вось, блин, ну, магчыма, для рускамоўных, ведаеш, для падняцця там сваёй вартасці, для падняцця там сваёй вагі, дзесьці там, магчыма, гэта і патрэбна. Але, ну, блин, ну, вядома, гэта біяграфія, там яна не дойдзе да шырокай, я не ведаю, да планетарнай, агульнапланетарнай вось гэтай масавай публікі. І вось, і ніхто я думаю, там не нават расцэніць. перакладацца не будзе на англійскую. Ну, так, канешне, не будзе, каму гэта патрэбна. Вось, бо, ну, блин, і, ну, неяк, ну, так паршыва, так брыдка, так вот гэтага ўсяго. Вось. Таму гэта
Просто не-не-не. І нейкія такія у яго спасылкі былі вечна на нейкія там 2 альбо 3 інтэрв'ю, которые это як его, которые Брэдберы даваў, ну канешне же рускім якімсьці-небудзь эсем, як его завуць, інтэрв'юерам. І таксама там далей, калі ну вось тое, пра што ты расказвала пра сваё расчараванне, калі чалавек пачынае для набіцця аб'ёму тэксту пачынае там завальваць якой-нибудь там інфармацыі вакол якой-нибудь тэмы, абы вады вось гэтай вось наліць. І тут, ну вядома, Брэдберы, ён же ж фантаст у першую чаргу, ён вельмі шмат там пра космас, пра Марс і пра іншыя планеты распісаў, усё такое. І вядома, ён распісваў свае апавяданні, зыходзячы са стану касмічнай навукі, менавіта амерыканскай. Што робіць Геннадзій Прашкевіч? Вось у нас там Расказвае пра Леонов. касмічную гонку і пра Савецкі Саюз? Не, ён расказвае выключна пра касмічныя поспехі Савецкага Саюза. А пры чым тут Брэдберы? І Расіі, і ўсё такое. Нібыта, я не ведаю, нібыта Брэдберы ціснуў руку Гагарыну, альбо Леонаву, альбо там іншым вось гэтым касманаўтам. І ты сидзіш, думаеш, чувак, якога хера просто так. Брэдберы, ён вельмі цікавіўся касмічнай навукай, касмічнымі прарывамі, поспехамі, гэта ўсё. Ён рукаўся вельмі шмат з якімі астранаўтамі амерыканскімі, але яму, ну не ведаю, яму не была цікавая вось гэта касмічная гонка як такая. Яму былі цікавы менавіта, ну, што вось касмічная навука ўвогуле дасягнула, што мы можам зрабіць цяперака, чаго мы не маглі зрабіць, ну, вось 2 дні таму. Вось у гэтым плане яму было цікава, каб потым насадзіць, магчыма, прадбачыць наступныя вось гэтыя касмічныя поспехі і насадзіць там на сваіх персанажаў, на свае вось гэтыя эпізоды, которые ён там распрацоўвае ў сваіх апавяданнях, кніжках, тоўстых, тонкіх, няважна. Але ну, вось гэты малады чалавек, ён вось заўсёды, пра Дастаеўскага, пра вось гэтых рускіх аўтараў, это просто, ну, якога хера ты гэта робіш, калі, ты, ну, кніжка заяўлена менавіта вось пра Брэдберы. Гэта мяне настолькі вось выбесіла, што просто, ну, я не ведаю, я гэту кніжку дачытаў, я гэтую кніжку знясу які-небудзь там мінскі буккросінг пастаўлю, і людзі добрыя, калі ласка, не бярыце гэтую кніжку, яна там загніе. Можаш спаліць. Не, паліць не буду. Ведаеш, я сваімі рукамі вартасць іншых асобнікаў гэтай кніжкі я падвышаць не буду. Вось. І на якім кантрасце, мабыць, чыталася перад гэтым, здаецца? Маўчы. Ты хочаш сказаць пра это будзе кніга года, мабыць. Всё, я ведаю, каго Серожа будзе кніга года, але... Заткніся. Навсегда. Але пагаворым пра маю кнігу года. Спачатку. Ну давай, я ўжо і цягнуць не буду. Маёй кнігай года будзе кніга, якую я таксама магу паказаць табе ў кадры. Гэта вось такі таўшчэзны том. Так, гэта кніга Нейтана Хіла, якая называецца Wellness. Яна, па-мойму, хіба і не перакладалася па-польску, она называецца Wellness, вось у мяне польскае выданне. Па-руску? Не, Wellness яна па-руску называецца. Ну так, я проста ўвогуле кажу, што яна па-руску перакладалася. В сэнсе, што пераклад, так, пераклад на рускую ёсць, там не надта сімпатычная нейкая вокладка з штучным інтэлектам зробленая. І гэта тая кніга, вось тая самая кніга і па аб'ёме, і па якасці, якую можна назваць вялікі амерыканскі раман. Вось гэта ён, той самы вялікі амерыканскі раман. Гэта кніга, якую я, дарэчы, збіралася пачаць чытаць, калі яе купіла і ехала з кнігарні ў трамваі, але ў гэты момант мне патэлефанаваў Сярожа, а я ўжо сядзела ў трамваі, я ўжо дастала яе з заплечніка, разгарнула на першай старонцы, і ў гэты момант мне тэлефануе Сярожа, і ніякую кнігу ў той дзень чытаць я не пачала, але пачала чытаць яе пазней, але цяпер Сярожам яна ў мяне асацыюецца. Тым не менш, я ўсё ж такі яе прачытала з невялічкім там перапынкам, бо яна ўсё ж такі там, спадзяюся, кніжка пра аб'юзіўныя стасункі? Не зусім. Гэта кніжка пра сям'ю. Гэта гісторыя пра шлюб Джека і Элізабет. Гэта маладая пара, якая сустрэлася ў каледжы. Там такая была даволі рамантычная гісторыя іх знаёмства. І вось яны ўжо 20 гадоў разам. У іх ёсць сын, дзіця. І зразумела, што праз 20 гадоў іх шлюб стаў трошкі такім руцінным.
ўсё ускладнілася з'яўленнем гэтага дзіцяці, нейкімі там іншымі стрэсавымі фактарамі. І вось гэта такая, можна назваць гэта крышку сатырай на шлюб і адносіны, у якіх прысутнічае некая такая заклапочанасць пытаннямі вечнага кахання, калі ты заводзіш стасункі з думкай, што ну вось гэта раз і назаўсёды. І вось праз 20 гадоў у вас ёсць дзіця, і вы ўжо зусім не такія рамантычныя, як гэта было 20 гадоў таму. Тут трошкі пра пытанне здароўя, дабрабыту, нейкай апантанасці, вось судзячы па назве wellness, апантанасці здаровым ладам жыцця, і гэта супер актуальная гісторыя пра тое, вось як працягваецца сучаснае у наш час сямейнае жыццё на тым этапе, калі рамантыкі ўжо няма, калі вы пачыналі свае стасункі студэнтамі маладымі гарачымі, але вось праз 20 гадоў як бы все. І як там у кнізе была цытата штосьці пра тое, што калі яны пачыналі свае стасункі, яны хацелі настолькі вось проста зліцца ў адно, быць адным вось гэтым кентаўрам, яны хацелі усялякімі спосабамі ліквідаваць прастору, якая знаходзіцца паміж сабой, каб вот максімальна наблізіцца. А цяпер праз 20 гадоў шлюбу яны гэтую прастору зноў спрабуюць узнавіць неяк. І у гэтай кнізе проста столькі закранаецца разнастайных тэм, і адна з тэмаў, якая мне была, вось я гэтую кніжку па назве ўзяла, таму што у ёй закранаецца адна з важных тэм, чым яна перагукваецца трошкі з кнігай пра секты, таму што у вось гэтай першай маёй кнізе пра секты згадвалася, акрамя вось такіх класічных сектаў кшталту Heaven's Gate і іншых, згадваліся не секты, а спартыўныя кам'юніці. Таму што можна сказаць, што здаровы лад жыцця стаў новай рэлігіяй. Вось гэтае мы ўвайшлі ў нейкую эпоху гэтага wellnessу, калі вельмі шмат увагі людзі надзяляюць таму, як яны выглядаюць, што яны ядуць, які лад жыцця яны вядуць. І гэта часам проста стала пераходзіць усе межы, што нават вось як у той кнізе дзяўчына абмяркоўвае, што часам гэтыя спартыўныя фітнес-вэлнес супольнасці, яны настолькі выбіваюцца з агульнага шэрагу, што перастаюць адрознівацца ад сапраўдных культаў, толькі з той розніцы, што яны там не плануюць здзейсніць масавы адначасовы суіцыд ці штосьці такое. Але вось гэта класная тэма апантанасці здароўем, якая вось ажно занадта. І ў гэтай кнізе, у тым ліку, яна згадваецца, там ёсць як бы вялікі пласт сюжэту, звязаны з wellnessам, з фітнес-трекерам, якім пачынае карыстацца муж галоўнай гераіні. Але, ну, як бы, гэта вельмі таксама класная кніжка для кніжных клубаў, таму што ў ёй вельмі шмат, яна суперрэалістычная, у ёй вельмі шмат да чаго зачапіцца, за што зачапіцца, для паралеляў з нашым рэальным жыццём. Нават калі ў вас няма там сям'і і дзяцей, там вельмі шмат нейкіх рэчаў закранаецца агульных пра здароўе, пра стасункі, пра нават тэорыі змовы нейкія, пра мастацтва, карацей, пра розныя рэчы, якія акружаюць нас у жыцці. Гэта проста вось такі сучасны раман пра наша жыццё і пра тое, што цяпер вакол нас. Гэта такі вось, каб Джонатан Франзен быў трошкі больш модным, ну, але ён таксама ж піша вялікія амерыканскія раманы вось пра дысфункцыянальныя сем'і. Тут трошкі менш дысфункцыянальныя, але тым не менш, каб Франзен пісаў суперсучасныя кніжкі, яна б, магчыма, выглядала так. Так што для мяне гэта кніга году гіганская. Я так люблю тоўстыя кніжкі. Я вельмі радуюся, калі чарговая тоўстая кніжка аказваецца такой аб'ёмненькай, не таму, што аўтар хацеў неяк штучна яе раздзьмуць, а таму, што там сапраўды было проста настолькі шмат усяго, што яна была проста неверагодна аб'ёмная. Вось я зараз чытаю Томаса Мана «Чародзейская гура», якая прыкладна такога ж аб'ёму. І я з такім захапленнем таксама пагружаюся проста ў гэты твор, у якім так шмат усяго, і я разумею, як шмат усяго яшчэ чакае мяне наперадзе. А ты дзе цяпер? Ты раней чытала яе? Я яе пачынала чытаць. Я прачытала вось 70 старонак, у мяне дагэтуль у тым месцы ляжыць закладка. Я яе пачынала чытаць яшчэ ў Беларусі. У мяне вось польскае выданне мне калісьці падарылі «Чародзейская гура». І потым я яе пакінула, я не брала я з сабой пры пераездзе, але вось мне зараз паступова там перадаюць патрошкі кніжкі з маёй бібліятэкі, якія я не чытала, і я пачала яе перачытваць, і вось уже прачытала працэнтаў 30-40. Я яе пачынала проста чытаць у электронцы, пакуль чакала сваё папяровае выданне, вось зараз буду працягваць на паперы. Ну, цікава, што скажаш пра яе потым. Таму што неяк зараз ён на слыху,
А палякі ці выдалі ці перавыдалі будынброкаў, і прям Томас Ман паўсюль мяне, і чарадзейская гура гэтая паўсюль мяне была ўжо Ну, даўным-даўно. гэта ўсё звязана просто з гэтага года Томас Ман перайшоў Правы у Public вызваліліся. Domain, Так, і таму таму нават цяперака мы ён будзе задумаліся паўсюль. аб Будзе перакладзе ўсё. яго. Можа быць, Вось. ён і па-беларуску будзе. Ну вось ты расказваеш пра гэты wellness, і мне такое адчуванне, што я нешта падобнае недзе бачыў, нешта чытаў. У мяне нейкія такія, ведаеш, алюзіі на этот Empire Falls Ричарда Руса. Падобна. Я дуже люблю Empire Falls, і гэта вось таксама можна назваць вялікім амерыканскім раманам пра Абы іх што, просто абы праблемы, што, не іх чытайце гэтую пытанні. кніжку, не купляйце. Чытайце. І Empire ўвогуле, Falls фу, некалькі гадоў фу, таму фу. быў адной з найлепшых кніжак для мяне. Я адкрыла для сябе Ричарда Руссо, і ён просто супер няша. Але мяне вось зацікавіла мастацкая літаратура гэтая тэма wellnessу гэтага ўсяго, і нядаўна я наткнулася акурат на тое выдавніцтво чарнае, пра першую кніжку, якога я сёння расказвала. У іх таксама ў гэтай амерыканскай серыі ёсць кніжка «Евангелие wellnessу» называецца, і там акурат пра тое, як здаровы лад жыцця стаў трошачкі культавай з'явай, культавай у сэнсе культа, а не ў сэнсе нейкай значнай і важнай. Як рэлігія прямо ўспрымаецца, Так, так? абсалютна. Ой, І гэта ж паколькі у мяне якое там вугляводнае акно, ці што там такое, блин? адкрылася калі, дзе? Да не, гэта просто у мяне тут недавно на працы хтосьці сказаў, ну там частавалі нечым, і у нас дзеўка, не, у мяне вугляводнае акно там адкрыецца толькі праз 2 гадзіны. Я такі, што? Это звычайно, просто вуглеводнае акно, гэта, яна павінна была пазаймацца спортам для таго, каб яно ў яе адкрылася. Гэта тэрміналогія спартыўная, то бок вуглеводнае акно адкрываецца ў цябе пасля фізічнай трэніроўкі. Ты вось у перыяд пасля актыўнага заняцця спортам, ты... Всё не тлумач, гэта ўсё зразумела, просто... Просто вуглеводнае акно — гэта жарт, які, калі ты, напрыклад, шмат, не ведаю, сидзіш і наварочваеш торт, і хтосьці табе кажа: «О, боже мой, як шмат ты еш», і ты кажаш: «У меня просто вуглеводнае акно адкрылася». Это такі прикол. Ну, просто, видишь, я не супраць вугляводнага акна, я просто супраць таго, каб вось гэтыя ўсе тэрміны і спецыфічныя вось гэтыя паняцці, каб яны ўжываліся у патрэбным атачэнні, а не там, дзе ты ведаеш, ты адзін типа такі ахерэнны знаток, і такі налева і направа херачыш вось гэтымі Чаму мяне ўсімі расчаравала першая кніжка, бо я вось пра гэтую лексіку, гэтай нават не столькі пра секты, а наогул лексіка абранасці, я пра яе хацела пачытаць больш, таму што я часцей заўважаю гэта за сабой. Таму што можна сказаць, што я належу да пэўнай супольнасці, напрыклад, да бегуноў. У нас ёсць свая лексіка, якая незразумелая людзям. І мы яе часам, я заўважаю гэта, лаўлю за сабой гэтыя моманты, што мы яе выкарыстоўваем, ці не ведаю, там я хаджу ў трэнажорную залу, і у нас таксама ёсць свая лексіка. І калі я размаўляю з людзьмі, якія не бегаюць, не цягаюць жалезе, нічога гэтага не робяць, яны на мяне глядзяць як на дурную часам, калі я выкарыстоўваю гэтыя тэрміны. А мне здаецца, што я такая ўся афігенная, я адрозніваюся ад іх, а насамрэч гэта ж снабізм трошачкі такі. Ну... Таму мне хацелася пра гэта пачытаць, а я не змагла. Ну, не, это не переживай. Все одно кому-нибудь ты такая да спатрэбіся ў гэтым жыцці. Ну так, ёсць дурачкі. Ну, таму это... Ладно, засталася моя кніга года. Давай, я ўжо зразумела, якая. Для мяне гэта не сюрпрыз. І гэта сюрпрыз для ўсіх, бо у мяне ў гэтым годзе кніга года аказалася, увага, нон-фікшн. Як в этом. Ты должен был бороться со злом, а не примкнуть к нему, Сережа. Не, ну тут у мяне ўсё матывавана, ўсё прадказальна. І гэта кніжка аўтарства Сэма Уэллера, которая называется «Хроники Брэдбери». І увага, гэта біяграфія, і гэта біяграфія, як вы маглі зразумець, старога чалавека. Зноў жа старога чалавека Рэя Брэдбери. Але вось у адрозненне ад той кнігі, которая мяне выбесіла летась, вось, гэтая кніжка просто аказалася, я не ведаю, перлінай, алмазам, я не ведаю, памерамі з гатэль Рыц. Гэта яскравы прыклад таго, як біёграфу якога-небудзь знакамітага чалавека, як яму трэба падыходзіць да сваёй працы.
это настолькі акуратненькае абыходжанне з усімі вось гэтымі фактамі, настолькі вялікая любоў да чалавека. То бок ён піша гэтыя радкі не для таго, каб нагнаць аб'ёма, каб гэтых радкоў было там, я не ведаю, 5000 радкоў. Ён піша для таго, каб, не ведаю, каб увекавечыць памяць пра Рэя Брэдбера. Трэба сказаць, што Сэм Уэллер напісаў гэтую кніжку яшчэ пра жыцці Рэя, і ён даволі працяглы час жыў побач, капаўся ў архівах, глядзеў вось гэтыя дзённікі, запісы, нататкі Брэдберы, каб проста вывучыць. Ён вельмі шмат з ім размаўляў, вельмі шмат запісваў на дыктафон. Калі ўжо ён запісваў радкі вось гэтай біяграфіі, ён вельмі шмат усяго спраўджваў у Рэя. Ён вельмі шмат усяго прасіў дазволу там, ці трэба мне пісаць вось гэта так, як я напісаў, альбо мне лепей падабраць нейкія іншыя больш акуратныя словы. А Рэй Брэдбер яму казаў: не, як бы пішы, і што тое, што ты напісаў, мне перад чалавецтвам няма чаго хаваць, бо так яно і было. Я там, груба кажучы, сапраўды там здраджваў сваёй жонцы, альбо там яшчэ некаторыя такія не вельмі прыемныя рэчы. І ну, вось стары Рэй Брэдбер, которому ўжо тады было, я не ведаю, 90 альбо пад 90 гадоў, ён ужо кажа: я ўжо смагу з гэтым жыць, змірыцца там і астатняя частка свету. Вось гэтае капанне ў ягоным жыцці, знаходжанне ўсіх вось гэтых завітушак, чаму менавіта так, чаму менавіта не па-іншаму. І ўсё вось гэта распісанасць, ўсё вось гэта матываванасць кожнага слова ў гэтым аповедзе, гэта прям вось, ну, не можа не падкупіць. Для мяне кніжка проста прачыталася там на, ну, не ведаю, калі не на адным дыханні, то проста вось на тых, колькі там 20 раздзелаў на 20 дыханняў, проста вось, не ведаю, на это з вялікім задавальненнем. Я гэтую кніжку, груба кажучы, сядзеў, чытаў, потым ішоў у прыбіральню, знаходзіўся ў прыбіральні і працягваў яе там чытаць, бо проста, ну, я не мог адарвацца, настолькі гэта вось здораўскі вось гэта было. Бо Уэллер паказаў Брэдбера як мега цікавага чалавека. Ну, я так разумею, што мы з табой яшчэ запішам з пэўных нагод падкаст пра Брэдберы дакладна. Я думаю, што так. Вось. Але гэту кніжку я буду... прачытала пасля сярожавых водгукаў ухвальных яшчэ ў працэсе чытання, таму у мяне яна ўвайшла ў топ найлепшага прачытанага за гэты год нон-фікшн. Бо, ну, блин, ну гэта сапраўды, гэта я не ведаю, помнік таму, вось як трэба пісаць біяграфіі. Таму, не ведаю, вялікая любоў, которую вось адчуваў Сэм Уэллер да свайго куміра, яна не магла не перадацца, ну, нават мне, который там за шмат тысяч кіламетраў знаходіцца. Чэрствы, як я не ведаю, як хлебушак 7-тыднёвы. Таму, як бы, вось гэтая кніжка найлепшае, што было летась, і усім, канешне, раю. Вось, не блытаць вунь тую біяграфію з вось гэтай біяграфіяй. Ну, вось такія ў нас атрымаліся вынікі года. Я так здзіўленая, што сёлета мы з Серожам трошкі сінхранізоўваліся часам у некаторых момантах, але так здараецца, бо мы чытаем пэўную колькасць аднолькавых кніжак, і неяк гэтыя кніжкі аднолькава чапляюць, але я рада. Ну, гэта гаворыць на карысць альбо не на карысць гэтым кніжкам самім. І падзяліцеся з намі, можете таксама распісаць па намінацыях, па рубрыках, якія кнігі вас бяссіле радавалі, што для вас стала адкрыццём. Нам будзе цікава пачытаць, паглядзець, ці супадзе штосьці з нашым. Вось, абавязкова раскажыце пра сваё стаўленне да Толкіна у беларускім перастварэнні. Я думаю, што урэшце рэшт даўно пара пачаць размову, дыялог пра гэта ўсё. Вось. Таму давайте. Прызнайцеся. Карацей, давайте распішыце ў каментарах, калі у вас атрымаецца, вось гэтыя камяні, аб якія вы спатыкаліся, калі чыталі Толкіна. Вось гэта мне будзе даволі цікава. Радуйце, Серожа.
Парадуйце мяне, ці это як ці гуглілі вы, ці шукалі вы менавіта вось гэтыя незразумелыя для вас словы, што яны там азначаюць, і там як бы ці шукалі вы там прычыны, чаму вось гэтыя словы менавіта тут былі ужытыя. Вось гэта мне вельмі Мне цікава. здаецца, што большасць людзей просто не зразумела слова, не знайшла на слоўніку архы, можна далей чытаць. Не ведаю, ну і лох я. Это мы ўжо абмеркавалі. Ну, блин, я тут с тобой не пагаджуся. Просто тут, Няшмат скажем так, людзей будуць капаць глыбей. засілле гэтых слоў, іх вельмі шмат. І ведаеш, там кожная кніжка 500 сторонак, грубо кажучы, плюс-мінус. Вось, і ты 1500 сторонак адчуваць сябе днішчам, гэта не мавітон. Ці наадварот мавітон. Можа быць, хтосьці кайфуе. Адчуванне сябе. Садамаза, лінгвістычная літаратурна-лінгвістычная садамаза. Такое. Вось, паўтаруся, будзе вось, калі што-небудзь такое разгорнецца, які-небудзь там абмеркаванне, гэта будзе вельмі цікава, канешне. Тебе насяруць пад дзверы. Да. Яны не ведаюць, дзе я жыву. Я тебе не выдам. Дзякуй, што былі з намі ў гэтым. Я не ведаю, колькі наш выпуск працягваецца. Спадзяюся, што вам было комфортна. У нас свеціць сонца за акном. Марозік і сонца. Так добра і прыемна. У нас вось, мне на кухню, я сяджу і гляджу на кухню, там, дзе ляжыць апельсінавы пірог, пахне на ўсю кухню гэтым пірагом, і сонца свеціць. І так прыгожа мне. Дзякуй, што слухалі. Дзякуй, што былі з намі. Дзяліцеся сваімі ўражаннямі, пазітыўнымі, негатыўнымі, всякімі. І пачуемся хутка. Так, спадзяюся, што хутка мы дачытаемся. А мы не будзем казаць, якія это планы ў нас на год. Можам. А вы пакуль вам няма чаго чытаць, я ведаю, што вам няма чаго чытаць, і вы такія паселі і думаеце, што ж нам пачытаць, а мы вам скажам: Сільварэрум, першая, другая часткі, Крысціна Сабалеўская, выдавецтва «Вясна». Я ўжо чытаю, і хутка зусім вас чакае падкаст пра першую, другую частку. Яшчэ нядаўна з'явіліся трэцяя і чацвёртая. Яе мы потым таксама будзем аглядаць у асобным выпуску, і я думаю, што гэта будзе легендарна, бо я ў захапленні пакуль што ад першай часткі. Так што зусім хутка. Паглядзім. Паглядзім. Сярожа, чытай, і вы ўсе таксама чытайце. Вось. Усё, да пабачэння, да услышання. Услыхання. Вось я не ведаю, як гэта будзе. І давайте не хварэйце, выходзьце з гэтай зімы здаровенькія, бадзёренькія і ўсё такое. Гэй.